Вітаю усіх, вітаю Potato. Ми зараз будемо починати. Вітаю Фей. Вітанки. Что у нас сегодня? У нас сегодня XCOM 2. Будем гулять з дапаўненнем, але тыя, хто не ведаюць, гэта па сутнасці просто пашырэнне гульні, то бок асноўнай і глобальна так, типу дадатковыя лініі сюжэтныя. А хто не знаёмы з серыі XCOM, то гэта старая прям серыя, але мы гуляем зараз. Я просто буду знаёміць для тых, хто не знаёмы абсалютна. XCOM гэта гісторыі аб супрацьстаянню чалавецтва і іншапланетян, і так кожная частка аб гэтым толькі расказвае. Гэта цэнтр канфлікта, і калі ў большасці частак мы абаронім просто зямлю ад нашэсця іншапланетян, якія прылятаюць да нас і нас спрабуюць захапіць нейкім чынам, то канкрэтна гэтая частка адна з тых, якія не зусім пра тое. Гэтая частка у нас новай серыі XCOM, то бок першы і другі XCOM, які адносна нядаўнія для мяне ўвогуле прям недаўнія па адчуваннях. Хаця, другі XCOM, калі ты выйшаў? Калі выйшаў другі XCOM? XCOM 2. Зараз вызначыцца, што 10 гадоў. Так, яна выйшла ў 16-м годзе. Карацей, я, як звычайна, недаўняя гульня такая вось выйшла, недаўна, 10 гадоў назад яна выйшла. Вось. XCOM 2, і гэта новая серыя XCOM-аў, якія, па сутнасці, перазапуск гэтай серыі. І расказвае пра... Канкрэтна другая частка расказвае пра супрацьстаянне. Чалавецтва прайграла вайну іншапланетянам. Гэта кананічная падзея з першай часткі, але першая частка скончваецца па-іншаму. Першай частцы мы перамагаем іншапланетян. Цікавы момант, чаму канкрэтна такая вось розніца, тыпу, першай частцы мы перамаглі іншапланетян, а другая пачынаецца з таго, што планета захоплена. З-за таго, што распрацоўшчыкі вялі статыстыку таго, як гульцы гуляюць, і па іх статыстыцы усе там 90 просто падаўляючая большасць там гульцоў першую сваю кампанію, якую яны гулялі у XCOM першым, яны прайгралі іншапланетянам, і таму гэта кананічная падзея. То бок, калі вы прайшлі першы XCOM, то вашыя падзеі не кананічныя, таму што большасць гульцоў прайграла гэта. І я таксама, я быў з тых, хто гуляў на жалезнай волі, і першая моя кампанія супрацьстаяння з іншапланетянамі, калі першая частка выйшла, я прайграў. Вось, і карацей, чалавецтва было ў руках гульцоў, чалавецтва прайграла. Таму другія падзеі другой часткі расказваюць пра ўжо не паўнавартаснае супрацьстаянне ўсёй планеты супраць пагрозы нейкай, а пра людзей, якія знаходзяцца ў супраціўленні і спрабуюць аднавіць праект XCOM з першай часткі, спрабуючы супрацьстаяць гэтым іншапланетянам, які ўжо поўнасцю захапілі планету. Вось, што адбылося у падзеях, як бы я не ведаю. Я мала гуляў другі XCOM. Не ведаю чаму, по-моему, таму што калі яна выйшла, яна была сыраватая, і War of the Chosen яшчэ не існавала такога дапаўнення, якое просто ўпраўляла некаторыя балансавыя рэчы. Мне трошкі не падабалася, што занадта шмат місій, амаль кожная місія неяк у мяне была з таймерам, што было мне не самая любімая мая ў першай частцы, і ў другой яшчэ больш было, і таму я не вельмі хацеў гуляць у яе. Вось, але як бы яна ў мяне ў бібліятэцы ляжала ўвесь гэты час, і як бы вось і прыляжала да моманту, калі я магу калі з'явілася нагода ў яе пагуляць. Вось, таму ў мяне яна як бы ёсць, і вось такое. Зараз будзем пачынаць, уже людзей у нас падсабралася. Я яшчэ адзін момант, арганізацыйны момант. У нас зараз у нас сёння аўторак, мы будем крутіць рулетку прыкладна праз 2 гадзінкі і будем вызначаць, во што мы будем гуляць заўтра. Я нагадваю, што на гэтым тыдні мы будем рабіць так да самага канца тыдня, акрамя пятніцы, якая топ-1 у нас заўсёды перамагае, гэта заўсёды у нас такое правіла. Але кожны раз, калі я буду круціць рулетку, то кожны дзень будзе вылятаць па адной гульне са спіса, знізу спіса. Таму сачыце за сваімі гульнямі. Гэта будзе працягвацца гэты тыдзень, а потым у канцы тыдня, хутчэй за ўсё на пятнічным стриме, мы крыху вызначым, што мы будзем рабіць з гэтым самым.
што ж мы будзем увогуле рабіць са спісам. У мяне ёсць ідэю, я все ж таки думаю неяк дадаць, ну я ўпэўнены, што я буду даваць нейкія абароны для гулень, каб яны ну не настолькі прям у нас падціскаліся, там што зараз прям жорсткая канкурэнцыя ідзе, і зрабіць яго трошки расслабленым, а потом паназіраць, як оно себе будзе паводзіць на працягу там ну некалькіх месяцаў. Паглядзім, будзем назіраць, прыкладна такі план. Добренько. Я пачынаю новую гульню, я не ведаю, што тут за налады. Ветэран будзе, туторыял нам абавязкова патрэбны, субтытры нам патрэбныя. Што гэта за дадатковыя опцыі у нас? Бета-страйк, ага. Не ведаю, карацей, нейкія налады, якія змяняюць асноўную гульню. Я не буду гэтага кранаць, я ждаю сабе абсалютна максімальна набліжаны экспірыенс да ванільнага такога, які стандартны быў. Вось. Integrated, так. Што гэта? DLC типа уключае. Alien Hunter The Nest, штосьці Shane's Last Gift. Ага. Гэта контент. Я не разумею. Я чытаў у інтэрнэце, што раяць адключыць вось гэтую Integrated Downloadable Content. Але я не разумею. Так, увесь геймплейны контент, уключаючы... Ага, гэта набор місій. Гісторыі, а чаму яно адключае гэта дзіўна нейкая камбінацыя, гэта абсалютна не мае сэнсу. Я прачытаў на Reddit, што раюць адключыць вось гэты Integrated Downloadable Content і абраць вось гэтыя два для першага праходжання. Добра. Не, я зраблю як параілі на Reddit, але просто гэта дзіўна, што нейкая дзіўная камбінацыя. Просто не ведаю, чым сэнс контента і чаму нельга было адразу. Я жадаю ўсё сабе. Я не разумею. Але сказано, што Content into the World of the Chosen Expansion enables this integration для збалансаванага геймплей досведу, які ўключае ў сябе фічы з DLC-шек. Але мне цікава місіі, просто што я не разумею. Ладно, я бяру, няхай так будзе. Не ведаю, ці я губляю штосьці. Хутчэй за ўсё, я не дабяруся да гэтых місій сёння. А боже, у нас субтитры такія маленькія, што для мяне маленькія. Шмат ахова нават для Advent. Гэта незвычайная тэрапеўтычная клініка. А яны для чагось штосьці замышляюць. Альбо яны робяць пастку для нас. Нам спатрэбіцца армія, каб туды трапіць. У мяне лепей ідэя. Outrider, гэта цэнтральная. Адвент нагадваю усім жыхарам, што сённяшняя аблава для вашай жа абароны. Грамадзяне з дастатковым доступам павінны зараз жа дакласці кудысьці там. Каб яны імгненна жа падышлі да ахоўнікаў піскіпераў, карацей, Адвент, міратворцаў. Дрэнна адкалібравана, суб'ект не працаваў увесь гэты час. Вядома, што мы ведаем, што наколькі гэта важна для праекта Аватар, але мы паскорылі выпрацоўку. Мы ў гэтым невінныя. Калі ласка. І ўводзяць кудысьці гэтага. Вон, штосьці там. Нема не патрэбы, я зраблю, што вы скажаце. Вы штосьці сказалі? Ты адзін з гэтых. Вы павінны зразумець, у мяне не было выбару. Outrider? Дакладвай. Там такія мелкія субтытры, я спадзяваюся, што вам хоць штосьці будзе бачна.
А, то бок ти існуєш. Outrider to Avenger. I have visual confirmation. Аутрайдер Авенджеру. У мене є підтвердження. Reapers are always sure. Ти упевнена? Ріпери завжди упевнені. Your tracks and get the hell out of there. They can't know we were here. Yet. Я тобі повірю. Блін, не поспіваю. Now the real war. А зараз заправдна війна починається. Excitement continues to build as city centers across Усі щасливі назирати, як 20th anniversary of як 20-й день, 20-й год об'єднання наступає. Ну, короче, не війни про те, що ось це, про 20 год після захопу. Во всіх городах будуть відчинятися клініки к концу цього года. attack by French elements. Не глядячи на те, що супротистоячі елементи подрывают нашу працу у Парижі, щось там. Ну, короче, клініки гэта все. Блін, гэта капец. Яны капец спяшаюцца. Гэта, конечно, добра ўспрымаецца, калі ты просто сядзіш і глядзіш. Number of dissidents again repeat the mistakes of the old world. Striking as we celebrate the benevolent savior who time and again offers only friendship and compassion. Сувязь з старажытнымі не можа быць разрывана. Карацей, гэта я так разумею. А боже, ну што ты такое? The Elders. Ёсць нейкая, типу, як правячая партыя, ну, в сенсі, як калоўная. Active arrest. Іншапланетяне. Collaborators. Advent again. Затрыманне калабарантаў. Celebrations will continue as planned. Цудоўна. Гэты чел, ён быў у першым экскоме, ён быў лідарам у аперацыі. Блин, я не буду паспяваць гэта вообще перакладаць. Вітаю, Тэнчык, вітаю. Какой па верхах? Ну, типу так, яно сэнс пакідаецца як агульная гісторыя, але настолькі шмат мелкіх фраз, што я не разумею, якую мне варта перакладаць, якую нет. Я просто не паспяваю за імі. Так, вось яно пранікае. Trapgate crasher. 60 seconds. Падрыхтуй знішчальнік Абрамы. 60 секунд. Зараз. Signal received. Атрымала сігнал. Clear. Okay, Gatecrasher. Добрый гейт-крэшер. Ваш ход. Advent forces are swarming to the blast point. We need to move on the Підли Адвента накіроўваюцца на место выбуха. Нам патрэбна рухацца штосьці не паспяваю. First things first. You need to get out of sight. Grab some cover near that low wall. Copy that. Зараз, ну, будем выконваць туторыял. Раюць схавацца, каб мы на бачным месцы не былі. Так. In position, but I'm exposed here. It's better than nothing. But see if you can't find a safer position further out. Looks like full cover ahead. Moving out. Ну, ось, навучанне на конт прикриття. Гэта тактычная гуня, так. Keep pace with Crasher 1. Crasher 2 і Crasher 1. Ось. Па сутнасці тут нічога не змянілася ад першай часткі, але для тых, хто не ведае, блин, ладно, тут ролики. Яны утрымліваюць пазіцыю. Нам трэба прайсці скрозь іх. Будьце асцярожны. Карацей, блин. Будьте оставаться у тени, пакуль мы будем полностью не будем полностью готовы. Ну, друзі, такого статуса я не пам'ятаю. Ну, перший час докладно не было. Ага, большасць місій пачынаецца з таго, што у вас склад незаўважны. Рыхтуйце яго, каб падрыхтоўваць засады. Калі аднаго з вашых салдатаў заўважыць, усе вашыя салдаты згубяць статус concealment.
Давайте патлумачу трошки пра тактычнасць, таму што па сутнасці гульня будзе гуляцца як серыя місій і далей гэта так і будзе заставацца, то бок гэта будзе па сутнасці сваёй. Віншую тэншык з 135 стрымаў стрыкам. Віншую. Глядзіце, гэта тактычная гульня, гэта па сутнасці як настолка, можна сказаць, так, і гэта тактычная пакрокавая гульня, у якой мы выконваем па сутнасці набор місій для пэўнага сюжэта. У нас ёсць два па сутнасці экраны і два асноўных. Вітаю, шалёны пацук, вітаю. Вось, у нас ёсць па сутнасці два асноўных рэжыма. Гэта мапа, на якой тактычная мапа, на якой мы правядзем большую частку часу. І яшчэ глобальная мапа, дзе мы будзем будаваць нашу базу, паляпшаць яе і гэтак далей. Вось, так што прыкладна, на гэтым як будзе сканцэнтравана гульня, але па кроках. Давайте тактычную частку. Кожны персонаж мае клас, што не суперважна прямо зараз, і мае два дзеяння. Дзеянне адно і дзеянне другое. За кожнае дзеянне можна выкарыстоўваць на тое, каб страляць адзін раз за ход, альбо для таго, каб перасоўвацца, то бок гэтыя два дзеянні можна адзін раз перасунуцца, адзін раз страляць, альбо два разы перасунуцца. Вось такі наш выбар. Альбо ёсць яшчэ, напрыклад, дадатковыя дзеянні. Гэта, вось пастраляць у нас недаступна, ёсць яшчэ Overwatch, які назіранне за тым, што хтосьці будзе рухацца. Вось, і укрыцца, то бок па сутнасці ўсяго тры як бы дзеяння дэфолтных, так. І персонажы ў пачатку пачынаюць якраз такі без класа, яны па тыпу пачаткоўцы, і яны не маюць аніякага асаблівага класа і асаблівых здольнасцяў. Гэтыя каманды мы набіраем на кожную місію, рыхтуем іх, лечым іх пасля місій, вызначаем, што дзе адбылося, прымаем рашэнне, чым будзем займацца. Усяго ў гульні немагчыма адразу ўсяго рабіць. Просто не атрымаецца прям адчуць, не атрымаецца зрабіць у гульні ўсё, усіх не выратуеш. Гэта даволі гульня з спіралью, негатыўнай спіралью, я не памятаю, як называецца, Negative Gameplay Spiral. Гэта значыць, што калі вы у вас усё ідзе дрэнна, вы згубілі атрад, напрыклад, на місіі, то у вас будзе горш у наступнай місіі, тыпу, усё. Яно будзе, просто таму, што у вас будзе менш ваяроў, і гульня можа пакрыху сысці у ваш пройгрыш. Гэта магчыма, але мы паспрабуем гэтага пазбегнуць. Выконваем далей туторыял, нам кажуць падабрацца бліжэй. Don't get too close. They'll be spotted for sure and we'll lose our advantage. Так, будьце асцярожны, падыдзеце яшчэ бліжэй, яны нас дакладна заўважаць. Добра? Іх можа і больш, але яны нас не чакаюць. Опанькі, выбух. Нагадайце мне падзякаваць старому. У нас яшчэ пакуль не атрымалася, нам трэба пазбавіцца ад гэтых рэшты салдат. Всё, час нападу. 57, 68, карацей, вось яны чацвёра, яны не укрыцці нічога, і мы можам спакойна іх накрыць. Давайте атаку просто, так? Так. Абіраем цель. Тут, па сутнасці, усе яны адфільтраваны, 68% трапіць вось у гэтага, які бліжэй за ўсё. Стреляем. Ёсць, адразу -1. Вот што мне ніколі не падабала ні першым, ні другім XCOM. Я разумею, што гэта спрашчае... Ладно, тут яны якраз таки трошки гэта выправілі. У першай частцы немагчыма было незаўважна падкрасціся да гэтага самага, да ворага абсалютна. Ты толькі заўважаеш ворага, яны адразу на баявыя пазіцыі размяшчаюцца. То бок трэба да таго, як вы іх заўважылі, было асцярожна падкрасціся, альбо карыстацца там дронамі спецыяльнымі, якія незаўважна падсвечваюць тэрыторыю. Вітаю, Вячеславович, вітанкі. Мы згубілі статус concealment, то бок нас заўважылі. Калі мы яго губляем у выпадках, калі любы салдат атакуе ворага, мы разбіваем вокна альбо выбіваем дзверы. Так.
На салдата падыходзіць з фланга, альбо ён наступае на тайл detection, там, дзе яго могуць заўважыць. Ну і ўсё, і ён... You now. How about you all shoot first and celebrate later? No problem. Так, ну і зараз уже без розніцы тое, што на нас бачыць. Нам прапануюць сюды перасунуцца бліжэй. Appreciate the bravery, but you're dangerously close right now. Be careful. Так, она небяспечна блізка. Ну, такое сабе насамрэч, лепей заставалася бы далей на дыстанцыі. Ладно, 63% верагоднасці ў гэтага трапіць. Мінус. You're still keeping score, right? Не трапіў. У іх зброя значна лепей за нашу. Адразу бачна, што нешта іншапланетнае, а ў нас вінтоўкі літаральна. Не, 7 пашкоджанняў. Адразу просто мінус. Крашер 2 упал, даун. Like that. Watch your flanks. Так. Але ён адзін жа не дасць рады, мне падаецца. Ну ладно, нас зараз па туторыялу асцярожна прям правядуць. Гэта я думаю, што ўсё Before they get around you. інсцэніравана карацей. Вось, тлумачыць пра тое, каб заходзіць з флангаў, усе персонажы могуць карыстацца абаронай мясцовасці, так, і вельмі важна спрабаваць абыходзіць ворагаў з флангаў і не падстаўляць свае. Па сутнасці, вось такая яна тактыка. She's calling reinforcements. Stop that. Ён кліча падмацаванне, спыні гэтую перадачу. Central, reporting in. You're late. What if Централ, дакладваю, ти позна. Hell are these things? Што гэта за пачвары? Яны мые. Калісьці былі Human hybrids. чалавечыя гібрыды. Advent's reward for Узнагарода адвента за паслухмянасць. Мы чуткі, мы слышалі аб чутках, але ніколі ў іх не верылі. But we find what we're looking Ніхто не хацеў. for today. I promise you that. Але мы знойдзем тое, што мы шукаем сёння. Let's move. І гэта зменіць сітуацыю. Looks like that transmission went through. You have an advent transport closing on your Так, position. трансмісія прайшла, яны выклікаюць падмацаванне. Добра. Рыхтуемся іх сустрэць. I'm on it. Keep your eyes peeled. Fire on anything that moves. Так. Вось зараз Overwatch нас навучаць. Ну, зноў жа я ўжо патлумачыў. Overwatch дазваляе таксама дзеянні персонажа, як стральба, але ён дазваляе працу не стрымлівае нават бальнічны. Пачакай, ты ўсё яшчэ на бальнічным? Я думаў, ну ты сказала, што мінімум да пятніцы, так? Але я не зразумеў, можа адразу гаворка была пра пятніцу гэтага тыдня? На The Lost адпраўляецца... не, нічога не адпраўляецца, таму што занадта мала. Калі што, у нас патрэбна, каб дадаць гульню ў спіс, патрэбна закінуць на яе мінімум 1000. Гэта просто, каб, па-першае, ратуе ад памылак мелкіх, вось, а па-другое, ну, типу, адразу штосьці, а не просто па 100 закідаюць на рознае. The Lost Vikings. Вось яно якраз такі выратаваў ад памылкі. The Lost Vikings атрымліваюць 100. Дзякуй вялікі. Я ўсё яшчэ бракоўна, але разграбаю пакрыху. Цудоўна, ну, асцярожна там. Так, а што мне зараз далі волю абіраць, што мне рабіць, так? Было бы файна іх сустрэць вось тут. Альбо я павінен зрабіць тое, што мне кажуць. Што мне кажуць? Fantastic Dizzy. На Fantastic Dizzy яшчэ 100 адпраўляюцца. Так, нагадваю, што у нас будзе сёння вылетаць, будзе нейкая гульня з рулеткі пераможа, і таксама вылеціць гульня знізу спіса, і зараз пад пагрозай 4-й героя. Багнутая клавіатура на Lineages. Бывае. Пам-пам-пам. Я не разумею, мне, типу... Мне сюды патрэбна. Все зразумеў. Туды адпраўляем яго. Вау, прыгожая анімацыя. Menace 3, you're up. Hold up. You should check that body for salvageable gear. We need anything we can
Нам сподобится любая зброя, тому мы збираем любые технологии. Their stuff to self-destruct. Опа. Скоуп. На это, як воно? Прицел. Чамусь мне калісьці не зайшоў XCOM пры маёй любові да пакроковасці, пэўна, да пафос вочки закончваліся. А яна супер пафосная, яна тыпу прям ратаванне чалавецтва, максімальна эпік і такая мілітарысцкі эпік, скажем так. Яна не жартуе ніколі, яна поўнасцю на сур'ёзе заўсёды. Ну вось. Таму, можа быць, і таму не зайшло. Але як тактыка, яна файная тактыка, такая напружаная, у сэнсе настрою, так што калі такі пафос падабаецца, то яно прям заходзіць цудоўна. Прыляцелі яшчэ. На сыф адпраўляецца яшчэ 100, дзякуй вялікі. Было больш прыгожа, калі б гэта было бранаванае шкло. Нарэшце дзіўна, што яно ім не з'яўляецца. Reinforcements just hit the ground. Ну, в общем, у меня трохи аллергія на вайсковы пафос. Ну, тады зразумела, чаму не зайшло. Абсалютна няма пытанняў. Ось. Мне заўсёды падабалася якраз таки вось гэтая пафоснасць. Вось ён нас на Overwatch стаяў і сустрэў аднаго. Well done. Fall back to our position. Just go. I'll try to stall him here. Так, ён будзе спрабаваць затрымаць, але яго хутка абыдуць з усіх бакоў. І яму перазарядзіцца патрэбна яшчэ. Так, атакаваць нам кажуць, так. 49-48, тут без розніцы па сутнасці. Буду выконваць, што кажуць. Міма. What the? I'm going for the door. Так, пробіцца скрозь дзверы. Ну. Оп. You should be able to cut right through the door's security protocols. They were never expecting anyone to get this close. Угу. Яна будзе прабівацца скрозь хакне. Краці дзверы. Давай. Угу. Узнагароду за хак. Першае, адкрыць дзверы. І узнагароду верагоднасць шанса падвысіць. Ну... Ага, поўны оверрайд, поўны лок шанс. Гэта тыпу верагоднасць дадатковай узнагароды. Солдат атрымлівае консилмент і солдат атрымлівае імунітэт ад наступных 2 атак. Я возьму імунітэт ад 2 атак. Цікава. Я не памятаю, што такая тэхналогія ёсць. Типу, дадатковая. Так, адчынілі дзверы. Цудоўна. Я баяўся, што будзе міні-гульня. Я бы не вельмі хацеў міні-гульні рабіць на хакі. Таму я і полюбіла тактычных чараўнікоў, бо яны іранізавалі над гэтай тэмай. Можа быць так. Таму што тэма і ўвогуле просто настрой, неважна, геймплейна можа быць гульні абсалютна аднолькавы, але сеттинг вельмі ўплывае. Прям вельмі ўплывае. Трэба на стрыму пісаць, хто менавіта галасаваў за гульню. Не такая благая ідэя. Гэта правільнае месца. Ты упэўнены? Проект Аватар. Я не ведаю, чаму я ангельскі націск ставіў. Па выглядзе ёсць панелі пры значэнні да яе, лепей паглядзець у наступны раз. Я гуляў папярэднюю частку, я прайшоў яе. Нават 2 разы я прайшоў. Так, але другую частку я так нармальна не пагуляў. Я па сутнасці, можа быць, выканаў місіі 3 у другой частцы. Я не памятаю, я гуляў у другую частку на выхадзе амаль, і мне не зайшло. Ось, мне тады першая больш спадабалася, але зноў жа гэта можа быць з таго, што яна была сырая, можа быць, у мяне багавала, таксама магло штурхнуць, такое. Вось, вітаю, Паладзін, дарэчы, не павітаўся я. Была такая гульня XCOM Enforcer, шутер. Ось там гэтых іншапланетян разносіць можна было. Гульня 2001 года. Карацей,
што я гуляў у арыгінальныя XCOM, прям старыя XCOM. Я гуляў у серыю UFO, якая крутая серія, але гэта па сутнасці спроба адрадзіць XCOM ад іншай студыі, ад іншых чэлаў, якіх не было правоў на гэтае самае, на іх. І UFO я нават яшчэ больш часу, чым у XCOM пабавіў. Той же сусвет, гэта той же самы сусвет. Ну, не, пачакай, XCOM Enforcer гэта звязаныя со светам, гэта толькі вось гэта XCOM новыя. Ну, новыя я ўжо кажу, таму што другі XCOM выйшаў 10 гадоў назад. Для тых, для каго XCOM 2 новая гульня, для такіх людзей, як я, XCOM 2 выйшаў 10 гадоў назад. 10 гадоў назад гэта адбылося. Першы XCOM, які з новай серыі перавыдання, ён выйшаў 10 у 12-13 годзе. Пафасны пачатак з плот-твістам у гэтай гульні, то пачатак ачмурэнішы ў гэтай гульні. Я прям згодны. Зараз плот-твіст якраз такі і пафасна на гэта сама накрываецца, што ратуем, а што за яно. Прям круто. Так, весь адвент накіроўваецца сюды, хутчэй выбірайся только карацей. Карацей, я вельмі коротко буду перакладаць, таму што яны вельмі спяшаюцца. Не. Питер Росей. Мы згубілі ўвесь атрад гейт-крашераў. Нам тэрмінова патрэбны новы выхад. Так. Гранату. Есть. Opened. На OpenTTD отправляется 500, дякую вялікі. З тым кажа, што адна і тая ж франшыза. Справа ў тым, што права на гэтай гульні, нават самых першых XCOM-аў, ён пераходзіў з рук у рукі, і тэхнічна гэта як бы адна франшыза. Вось, таму што яна належыць аднім і тым жа людзям. А чаму яны так хуценька там бегаюць? Не-не-не-не-не. Дзяўчо, трымайся. Яно, можа, анімацыю нават паралельную тыпу зрабіла, што адзін персонаж яшчэ скончыў сваё дзеянне, але ўжо ворагі ходзяць, каб больш актыўна гэта выглядала. Firebrand, гэта Gatecrasher. Нам патрэбна эвакуацыя. Абярыце рэйнджера. Ага, гэта так працуе, я ўжо забыўся. Так, добра, выклікаем рэйнджера на высадку сюды. Оп. Вось яна, зона эвакуацыі. Спяшаемся на выхад. Так, ты на выхад? Эвакуацыя. Что это нахрен такое? Боже мой. Вот я такая не памятаю. На флеер отправляется 5000, дякую велике. Осторожно. Там, магчыма, 10-годдзя атрафіі. Спадзяюся, хацелася б, каб у нас был больше часу. Я не згодны. Але калі мы будем так спяшацца, мы згубім пацыента. Мы готовы. Давайте працягваць. Цудоўна. Так же самое, як 20 гадоў назад. Мы ўсё яшчэ былі ў вайне тады. Мы нават не ведалі, што на нас нападзе.
Отказ от церебрального кортекса. Так. У меня атрымалася ідэнтыфікацыя спалучэння. These readings Готов для на апошняй ін'екцыі, так не паспяваю. Это імпланты ніколі не былі задызайнены, каб быць каб браць іх. Ніякага плана Б. Давайте. Я прям не паспяваю жорстка яны размаўляць. Doctor! No signal. Pupillary response normal. Vital stabilizing. Procedure complete. Told him it would take more than that to keep you down. Welcome back, Commander. Карацей, вы што яны выратавалі гэта камандзіра з першай часткі, то бок па сутнасці нашага персонажа, якога мы ніколі не бачым. Ну, тыпу, ён мы не ведаем, як мы выглядаем, а тое ж самае было ў першай частцы. Don't envy the headache you must have, though. Still, can't fault Dr. Tigan. Especially as no one's even attempted something like this before. Easy. We're still not entirely sure what they did to you. That chip was buried halfway into your skull. Lost a lot of good soldiers looking for you over the years. Almost gave up hope you were still out there. Acted on the intel as soon as I got word. Not sure what you remember, but a lot's changed. Did the best I could. Я не могу просто на паузу, бо хочу все поставить. Tough without you. Я выбачаюся. Блин, я ведаў, што не трэба націскаць escape. Я ведаў, што гэта не можа быць нормальна, таму што гэта гуня хоча. Я прапусціў з катсцэну, карацей, чат, таму што я хацеў прагаварыць, а не мог маўчаць нормально. Карацей, на флэйр нешта не адправілася, зараз будзем управляць. Я зараз табе адправлю пункты назад, паспрабую проста яшчэ раз. Я бачу, што яны завіслі і яны проста не адправіліся. Не спрацаваў чамусьці бот. Не ведаю чаму. Паспрабую яшчэ раз. Ось, яна нават не закампліцілася, типу, транзакцыя нормальна, не ведаю чаму. Калі зараз яшчэ раз паўтарыцца, то буду, ну, не ведаю, што я буду рабіць у гэты момант. Ось. Бо 5000... потому што гэта 5000, і што яно, няўжо? Яно павінна было залічыцца. Чакайце, пачакай, не рабі зараз. Усё ж такі там было больш дзеянняў, чым проста прагаласаваць. Так, я выбачаюся, я катсцэну прадзяўбаў, я паглядзеў чат, я пераключыўся, і я ў выніку яшчэ і катсцэну поўнасцю прадзяўбаў, хоць і перезапускай. Я не ведаю, аб чым мне казалі ў гэты момант. Увесь пафас прадзяўбаў. Триггер, усё. Я забыў адно дзеянне учора зрабіць. Зараз дадам. Вось праблема, калі спяшаешся. Типу, таму варта было рабіць гэта сама. Так, вось, усё. Тык, ёсць. Это павінна было залічыць групу, але не. Не. Гэта косяк з таго, што гэта 5000. 5000 было дадана прямо на стрыме, а калі дадаеш просто адразу і не тэсціруеш нармальна, то вось што атрымліваецца. Таму тэсціраванне таго, што робіш, заўсёды абавязковае просто. Але калі я такі, ну там жа лёгка, кожны раз, калі я думаю, што гэта добрая ідэя, гэта ўсяго 3 хвіліны, ніколі гэта не 3 хвіліны. Гэта налады ператвараецца. Трэба запомніць сабе ніколі не займацца наладамі на стрыме. Ніколі. Таму што інакш гэта просто расцягвае, павялічвае памер таго, таму што ніколі я адэкватна не ацэньваю колькасць працы. Ніколі, ні разу. Ніколі. Не. Лухта гэта. І калі мне пачынаюць яшчэ ціснуць, я раздражняюся яшчэ больш. Тому што, типу, гэта ж проста. Ну, вы такога не казалі, гэта проста агульная моя праблема. Трэба профілактычна забаніць таго, хто прапанаваў дадаць 5000. А як жа нашыя стрымы на лад? Ну, так, але стрымы на лад раздражняе, так. Давайте перад тым, просто любое, што я зараз тыркну, будзе праблемай, таму я пакіну вас вось у гэтым меню.
И я поснедаю хутенько, потому что я голодный, и передо мной ежа стоит, и я прям слінай заходжуся. Вось, зараз перапынак, і давайте шукаць гэтага нягодніка. Окей, мы будзем шукаць яго, дзе толькі магчыма. Невялічкі перапынак, хутка снедаю і вяртаюся да вас. Будзем працягваць. На жаль, я прапусціў катсцэну, і палову катсцэны глядзеў у чата, разбіраючыся, у чым праблема з флеер і чаму не закінуліся пункты. Вось, таму я трошки выпаў з кантэкста, але агулам. Не трындзі мне гульня. Карацей, справа ў тым, што выратавалі, прашло 20 год. Вайну прайгралі, ну, гэта тут расчапілася як бы гульня. Я ўжо тлумачыў, што першую частку, калі вы выйгралі яе і прайшлі, і вы перамаглі іншапланетян, гэта не кананічныя падзеі. Таму што гульцы ў аснове сваёй статыстычна сваю першую кампанію запаролі і прайгралі іншапланетянам. Таму першая, ну, як бы кананічныя падзеі гэта якраз такі чалавецтва прайграла. І вы як камандар тады у першай частцы вы былі захоплены іншапланетянамі, змадыфікаваны і адпраўлены ў стазіс на 20 гадоў. І ў выніку яны нешта над вами эксперыментавалі, і ў выніку праз 20 гадоў у вас вызваляе супраціўленне, тое, што засталося ад вашай каманды, і нават яшчэ знаёмыя твары ёсць. Напрыклад, той, хто вам дапамагаў у першай частцы, ваш по типу перший кіраўнік як бази. Вось. Так, правіла распрацоўніка, калі з першай спробы што ўсё запрацавала, значыць нешта зроблена так. Ну, насамрэч, типу, такое магчыма, але тэст патрэбны заўсёды. Праца не скончана, пакуль усё не пратэсціравана. Не важна, наколькі вы ўпэўнены ў тым, што вы ўсё зрабілі добра. Вось гэта важна. Добренька, зараз перапынак і зараз да вас, і хутка да вас вярнуся. Я яшчэ рэкламны блок пастаўлю, спадзяюся, што я не ведаю, зараз яшчэ памяркуем, што можа дадаў Twitch. Я на папярэднім стрыме ўжо казаў, Twitch новую хрень прыдумаў. Дзякуй вялікі. Зараз буду. Commander, to the armory. Commander, to the research labs. Commander, to the armory.
Shigatari. Keep driving. Commander to the research labs. Cannon fodder. Fear and hunger. Commander to the armory. Astronia. Return of the Obra Dinn. Commander to the research labs. Commander to the armory. Так. Стрімналад. Гоні стрімналад нема у списі. Вітаю, я вернувся. Вельми своєчасово. Commander to the research labs. Ага, зараз пойду я у лабораторію. Просто я упевнений, я кнопку натисну і зараз почнеться шмат катсцен. Конечно, гэта ўсё вельмі круто. Але мне хацелася бы крыху гэта саме, ну, трохі падраспавесці.
Карацей, тут невялічкі пачала дакапвацца да брата, я не ведаю, гэта вельмі рэдка адбываецца, ну тыпу звычайна большую частку часу увогуле там іх гісторыі это брата дадзёбваецца да сястры, ну каты маі, пра катоў гаворка, калі хто не ведае, Фрэя Люцак. І яны карацей звычайна ў адзін бок это ўсё, але сёння нешта Фрэю папёрла, яна карацей дадзёбваецца да брата, ён хаваецца да яе. Мы зараз толькі адчапілася да яго крыху. Вось. Разборки катины. Ну, генеральна яна ходзіць за ім, хадзіла уже не ходзіць. Там зараз у розных баках кватэры сядзяць. Вось хадзіла за ім. Пераследавала. І яшчэ смешна зараз стаіць. Добра, націскаю кнопку, Фрэй руйнуе кацячы патрыархат. Ну, мне падаецца, гэта такая... Это са здароўем звязаная нейкая штука, таму што са здароўем і настроем, то бок мы, ну, Люцак трошки быў больш дамінантным, калі мы яшчэ вызначалі, што яе, мы не ведалі, што яе аўтаімунка, але мы, ну, разумелі, што яе нешта, ну, не так ёй. Вось, і калі, па-першае, па здароўю выправілі, але ўсё роўна яна засталася, тыпу, ну, клетачкай такой, тыпу, я буду сядзець, нікому не перашкаджаць, я дзесьці схаваюся сабе і ўсё. Вось, як бы у настрой засталося, але потым яшчэ мы трохі змянілі дынаміку ў гульні, мы раздзялілі час, трохі раздзялілі час, калі яны гуляюцца. Вось, у выніку Фрэя, ну, яна малая, калі яшчэ аўтаімунка ёй не грала ніякай ролі. Вось, яна была суперактыўная, яна гулялася проста ў некалькі разоў актыўней, чым Люцак. Вось, і ў выніку мы дзесьці апошнія некалькі, ну, паўгады можна ўжо сказаць, так, паўгады нават больш. Змянілі трохі дынаміку гульні, проста ўвечары мы з раніцы ўвечары гуляемся з імі, і ў выніку яна стала больш актыўнай, больш пазітыўнай, больш радаснай, больш ласкавай, і, ну, тыпу, ёй камфортней, яна часцей расслабляецца. Вось, і ў выніку, мне падаецца, вось гэта яшчэ таксама рэзультаты гэтага, тыпу, яна такая, таксама больш упэўнена сябе адчувае, можа спакойна пазадзёбваць свайго брата, калі настрой ёсць. Не толькі ж брату гэта рабіць, правильно? У мяне нейкая іерархія ў катастатку, кожны можа даклупацца да кожнага без сур'ёзных разборак. Гэта якраз такі такое раўная тыпа дынаміка. Просто, ну, каты, ну, гульня, дарэчы, ну, тыпу гульня і штука, як такі псіхалагічная рэч, паляванне для катоў суперважная рэч. Вось, і калі немагчыма выпусціць вось гэта тыпу унутранага тыгра, то катам вельмі складана прыходзіцца. Вось, павінны быць момант, калі яны могуць адчуць сябе драпежнікам сапраўдным. Ну вось, таму што гэта вельмі псіхалагічна можа давіць на іх. Добра, націскаю кнопку, бо, блін, баюся, зараз шмат катсцэн будзе, так? Так, пайшла катсцэна. Цудоўна, так? Можа генераваць гіганцкую сілу, але абсалютна бяспечна для чалавека. Калі б толькі пра рэшту можна іншапланетных тэхналогій сказаць, камандар. Я Ричард Тайген, галоўны навуковец. Я адказны за ўсе нашы распрацоўкі, таксама за працэдуру, якую вы толькі што прайшлі. Вітаю з маёй лабараторыі. Такой, якая яна ёсць. Я не ўпэўнены цэнтр, для чаго, што вам сказаў цэнтр. Але мы знайшлі кое-што, калі мы даставалі вас са стазіса. Прылада, якая была заімпланавана в вашу лобную долю. Але мы дакладна не ўпэўнены, навошта яна патрэбна. Але дайце нам часу і ваше дазваленне, камандары, тады мы разбяромся. Таксама яшчэ дадатковая. Нягледзячы на тое, што ўсё вельмі натхняючае тут навокал, а я ўсяго адзін чалавек. Мне бы патрэбіліся больш рэсурсаў і персаналу. Я бы мог дакладна палепшыць хуткасць і эфектыўнасць нашых распрацовак, камандзір. Вось, карацей, то, што я казаў, гульня падзяляецца на две часткі, так? Адна з іх тактычная, то бок на поле боя мы нешта робім, і па выніках гэтай бойкі мы вяртаемся ў наш хаб, на нашу базу, у якой мы займаемся новымі тэхналогіямі, набіраем новых людзей, у свае атрады паляпшаем і паляпшаем саму базу і працягваем далей, і ў выніку это ўсё паўтараецца. Як бы цикл. Зараз у меня адзіная, якая тэхналогія ёсць, ну гэта ўсё туторыал у нас. Біятэхналогіі іншапланетян. Так.
прайшлі вось эту працэдуру, якую адвент паставілі нам, так, і можна разабрацца з прыладай, якая, каб разумець больш іх матывацыі. Так, за адзін дзень гэта ўсяго будзе зроблена. That research will keep Tigan busy for a while. А, там ролик хутчэй усё паказваў нашу прыгожую базу. Як вы бачыце, у нас пасаджана на зямлі ёсць база. Блін, там такі прыгожы ролик павінен быў быць, а я выпадкова яго прапусціў. Лухта. Карацей, вось яна наша база. Гэта лётаючая платформа, якая часткова зроблена на частка іншапланетных тэхналогій, частка людскіх тэхналогій, усё перамешана. Нават яшчэ цэнтры не разгрыблі увогуле гэтай штукі. Так. Збройніца. Джейн Керрі была удзельнічала ў аперацыі, каб дастаць вас. Яна дастаткова дасведчаная, каб атрымаць новы ранг. І вось яна атрымлівае новы ранг і становіцца рэйнджерам. Асноўны скаут-юніт. І гатовая разбірацца з ворагамі на бліжняй дыстанцыі. Цікава, я не памятаю, што яно так ёсць. Прям з ножамі там. Пізда. Це типу дробовик і нож, так? І буде слэш. Ага, можна атакаваць у ближнім бойцы ножом. Блін, я не памятаю юнітаў увогуле ў другой частцы. Я першую памятаю добра, а вось другую я не памятаю ніяк. Добра, на масток вернуцца. Я чуў цябе, Шен. Калі мы яе атрымаем, ты першы, хто даведаецца. Выканаць протокол эшелон. Перадано кіраванне нам. Я бы хацеў, каб гэта было больш цырыманіяльна, але ў нас ёсць кое-чаго яшчэ. Мясцовае супраціўленне знайшло гэты конвертер магнетычнай энергіі. Там ёсць канвой, карацей, адвента, які перавозіць гэты конвертер. Нам было б цудно яго атрымаць. Тады, можа быць... Я так разумею, нам ён патрэбны для таго, каб карабель узляцеў. Таму што мне падавало... Можа быць, ён у катсцэне быў гэта узлёт, альбо не? Ну, зараз побачым. Бо наша база, яна пераносная, просто без гэта... Я ўжо праспалерыў, карацей. Ну, база будзе лётаць наша. Ось. У першай часе там была просто база, а тут прям лётаючая. Так, я нічога... Make armor available. Гэта зняць усё добра. Не-не-не. Пачынаем місію. Дзічу і Магеллан. Ну, літаральна яно. Але пакуль мы на невялічкім юніце просто гэта на вылет адпраўляемся. Будзем перахопліваць канвертары гэты. Так, сувязь з мясцовымі была полностью згублена. Гэта значыць, што гэта значыць толькі адно. Яны загінулі, каб даць нам гэтую магчымасць. Дзесьці ў Індыі. Дзікая мясцовасць. Ты яе ўжо праходзіў? Я толькі гуляў першыя 2-3 місіі. Ну, типу, я літаральна, я ледзь туторыялы прайшоў і закінуў, і потым так і не вярнуўся да другого экскома. Але гэта было ў 16-17 годзе, тады шмат хто скардзіўся, што другі экском горш за першы. Рэальна прям скардзіліся, я памятаю. І я быў, ну, часткова быў згодны нават з гэтым. На жаль, так прыгожа, ну, гэта самае. Дакладна гэты смайлік, ён не будзе дыстроўвацца на OBS, так што, на жаль. Перагрузка конвертера. Да, 8 ходов до таго моманту, як он будзе знішчаны. Давайте перасоўваемся наперад. Трэба падабрацца як мага бліжэй. Яны, як бы ў другой частцы, выправілі тое, што ў першай частцы можна было вельмі асцярожна пакрыху
Before jumping into combat, let's make sure we make the most of our advantage. The Advent officers seem more capable than us. I'm not sure whether they chalk it up to training or Banquet stricter for mind fools. control. На Banquet for Fools адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Яны як бы выправілі праблему першай часткі тым, што далі магчымасць, ну, зрабілі вось гэтыя таймеры амаль на кожную місію, але яны раздражняюць капец. Вось таму мне падаецца, я ў другой не вельмі не вельмі хацеў гуляць. Вітаю, Ірвей Геймінг. Вітанкі. Go, go, go. Так. Подбираемся ближе. Так, там нас могут зауважить. Нам было бы добра нейкіх лідераў вынесці адразу. Давайте. Вось там карацей просто так. Просто так вы там не зможете гэты смайлик там усё зламаць. Angry Так, 31 hype. Confirmado. так, я ўсё яшчэ бачу яго там. А ты нешта шабуршаць. Total Я War разберуся. Empire. Бліжэй. Вось. А гэты больш лідар. Файна было бы лідар ад лідара пазбавіцца. Так, зараз Фрэя трэба дапамагчы. А не, усё, яна выбралася. Там Фрэя просто захрасла. У іх ёсць такі типу пакетик гульнявы, не скрам пакетик, а типу як таска такая, прям шабуршачая. Пафіксі назву, прыбяры смайл. Зараз. Зараз залезу. Не, яна ўсё роўна залезла назад. Яна толькі выбралася, там яна трошки подзахрасла і зноў зараз залезла, каб захраснуць у гэтым пакетике. І тупіць зараз. Так, гэта котика. Шалёная. Носіць яе. Калі на фоне будзеш шабуршаць, вы ведаеце чаму. Так, я прибираю. Там яшчэ і дадатковы прабел атрымліваецца. Вось нават 2 альбо 3 неяк так яно спрацавала. І яно іх не зменшыла колькасць, не ведаю чаму. Хутчэй за ўсё. Так, усё, карацей, просто стрым-налад. Вось, усё, я прыбраў самае смайл адтуль, і можна спакойна просто стрым-налад рабіць. Настойлівая котка, ну толькі выбралася, вось зараз сядзіць карацей і заблыталася яшчэ мацней, назірае за братам і спрабуе на яго напасть. Гэта просто трэба бачыць. Просто праблема ў тым, што яна не выскача адтуль. Кабзда. Халёная. Так. Я бы хацеў напасть на вось гэтага чэла. Трэба злавіць, можа, момант які. Просто надоўга затрымліваць таксама нельга. Трэба як мага хутчэй атакаваць. Вось іх двое. Якая верагоднасць трапіць у дальняга? 66%. І гэта яго не заб'е яшчэ. Блин, можа варта реально просто пачаць атаку. Давайте пачаць атаку, не трэба затрымлівацца. Дадатковыя хады прапускаюць, каб лепей атаку зрабіць. Пофіг. Не забілі. Цікава, вось, можа трэба было Overwatch адправіць, карацей, аднаго з іх. Так, я зразумеў. Файна был бы пачатак, калі бы я Overwatch паставіў таго вось чэла і тады толькі атаку праводзіў. Так, 38 у гэтага. А як влево-право переключаць? Можна хутенька? Альбо толькі так. Блин, таго бы ад афіцера пазбавіцца. Ёсць, не? Мімо. Rangers are uniquely equipped for close quarters combat. In the right situation, it can prove highly effective. Heading out. А я не могу просто дотягнуться атакой, не? Вот так. Нет? Блин. Лол. Зараз я гэта завею. Цудоўна. Вось я накасячыў. І гэты чел зараз і просто стрэльне па яе заб'е. Таму што я не разабраўся з кіраваннем.
И, типа, я хотел просто атаку ближнего боя нанести. Упс. Так, давайте этого. А мог добить гарантовано, просто хотел туториал выконать. Муренно. Ну все, Вось наша цель. You should be able to hack into that thing's safety protocols and stabilize it. Shen is uploading the fix right now. Так. Добивай этого. Есть. Отримається добить його, ні? Все ж таки. Йость. Ні, усе ще мимо. Де божик, ну. Так, ось вона отсюда. Давай. 54. Мимо. Ди. Халером. Я у його ніяк не траплю. Він зараз потенціювання ще викликає, хотите сказати. І мінус наша Джен. Не. Ми трапимо сьогодні? Нарешті. -1. Упс. И все из-за того, что просто я криво натиснул. Ну, ось вони одразу зауважили. Може бить... Чи варто за її атакувати? Так. Блін, чому нема хуткої... А, ось, на тамп можна хутко переключатися, ось. Я шукав эту кнопку. 54... 49... Ну, того можна одразу забити. Мінус буде той, хто чел, який стріляє. Давайте його. Єсть. Мінус. Менше стрільби буде. Гэта занадто далеко. Беги. Я отступил. Добро. Давайте прорываемся далее. Просто литерально ближе подобраться. Я можу спробувати йому настрілювати, але це може того не варто. Ось так я зроблю. Хто уносить капсда? Ну я не сподівався, корішири. Ти. Займи позицию и перейди в Overwatch, каб он не мог высунуться. Вось он поспробовал высунуться и зараз... Блин, мимо. Эх. Але он збег еще далей. Я ведаю, я ведаю. Конвертер треба стабилизовать. Давай, перебирайся сюда. DuckTales, The Quest for Gold. На DuckTales Quest for Gold отправляется 10 тысяч. Дякую велике. Нагадываю, что мы сегодня будем крутить рулетку, и крутить мы ее будем 10 меньше, чем раз годину. Так, то чел ось там. И что я могу зробить? Я могу зробить... Пересунуться ось сюди и Overwatch перевести. Так, он там еще ховается здесь, неведомо где. Опаньки, там еще отряд есть. А, боже. Хотя и подобные сектоидов, их генетичная структура зараз включає чоловічу ДНК. Яны мацнее, чем коли-небудь, и нават мають еще больше псионичный потенциал. Упс. Сектоиды были у первой части, это, по сути, такие ваши стандартные шерые человечки, по сути. Добра. Інком з бігучого регіону підвищається на 25%. Давайте його. Больше грошей. Хоча, конечно, хотілося б некий бонус мати прям, який зараз я можу скористати. Ось, сховався хоча б. 49, 30, 27. 49 маловато.
Давайте Overwatch. Лепей. Ты не готова или не можешь стрелять, перезарядиться? Назирай. Что ты робишь? Камон. Mind control одразу на перших узроўнях? Ні халеры вы жорсткія. І Overwatch не спрацаваў, ні халера. Блин, мне патрэбна пазбавіцца ад гэтага сектоіда, ён просто мяне разваліць зараз. Я, в прынцыпе, мяне развалілі, мне падаецца. Могу я... Так. Что ты можешь зрабіць сектоидом? Свайго атаковать я не ожидаю. Сектоид 30%, верагоднасць трапіць. Давайте вось так зробім. Яна была у Overwatch, а я гэтага не заўважыў. Ну, цудоўна. Кабзда. Мінус місія. Glory to Alienkind. Ну. І ён мёртвых падымае. Што? Гэта нармальна было мяне кінуць зараз? І ён адначасова майн-кантроліць майго персонажа, яшчэ зомбі падымае. І я у самом пачатку згубіў юніта просто ні за што, літаральна. Жесть. Кабзда. Не, гэта прям не ратуецца, ну, типу, ужо не, ужо позна. Ды, слухай, чел, мне тут... Сектоида я не заб'ю, просто нанесці больш, як мага больш пашкоджанняў перад смерцю. Вось і ўсё. Сваіх жа біць не мае сэнсу. Всі зомбі, ён не памрэ ад маёй атакі ў лепшым выпадку. Рестарт. А такое магчыма? Я просто каб вы разумелі. Ага, аўтасейф ёсць першым. Ладно, давайте загрузімся, але я гуляў, прызвычаюся гуляць на Жалезнай волі. 2035 год. Так, давайте загрузімся. Паглядзім, дзе яно там захаванне. Ведаеце яшчэ, якая падстава там была? Тое, што чел, які адзін застаўся, ён пабег у толпу, і я, па сутнасці, згубіў хады. На Helldivers 2 адправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Про Helldivers 2 адразу пытанне, ці у адзінку, ці збіраць кагосьці. Ну, у сэнсе, альбо як пашасціць. Ёсць механіка адступлення, дык там просто... божух, ну это такое захаванне у мяне. Давайте на самом пачатак миссии нейкі. Откат. Есть механика отступления, не тая ситуация, типу, не у той ситуации, не у этой ситуации. Як бы. Хак. Так, давайте. Узлом. Я прайшоў XCOM першы 2 разы на Жалезнай волі. Типу, з адным захаваннем і на высокай складанасці. Вось. Я нават здзівіўся, што я зараз не пабачыў Жалезнай волі, калі я стартаваў. Ну, типу, звычайна яно было такое. Ну, такая опцыя хаця бы. Давайте вось так зробім. Нават не гледзячы на тое, што мы яго падставім, мы ўжо ведаем пра майнд-кантроль. Чаму таго не зачапіла? Я ж кінуў так, каб двух зачапіла, не? Мне патрэбна гэтага чалак фокусіць. Вось гэтага. Я не магу іх двух зачапіць. Это немагчыма. Ладно.
Аднаго з нашых забіла, але ў той жа момант забіла псіоніка, таму гэта сітуацыя, як не дзіўна, лепей. Забіў і гэта, цудоўна. Мінус двое, але нармальны размер. Я не ведаю, яна кросс-платформенная ці не. Павінна быць. Не ведаю, насамрэч не ведаю. Я магу памыляцца. Нешта ўсё роўна дрэнна, але ўжо лепей. Не настолькі абсурдна было жорстка. Так. Это чел без прикрыцця, мінус. Каб было б файна, вядома, напэўна, весялей, чым з рандомамі. Ну так, з рандомамі мне, ну, як бы, таксама весела, але не настолькі, каб са сваімі кім-небудзь просто рабіць місію. Хаця бы, каб большая частка была сваіх. Блин, мне реально, мне зброя у разы слабей, чым у іх. Ён заб'е яго? Слава богу, я думаю, зараз заб'е просто. Каб здаємо. Я з багемай гуляў у Тодзе, было такое, так. Я згубіў 3 са свайго атрада ў 4. Вельмі дрэнны рэйтинг, але хрен з ім. Такі шлях у XCOM. Это не вельмі справядліва. На жаль. На жаль. Мінус 2. Вельмі шкада Келлі. Келлі памёрла выключна з таго, што я місклікнуў. У навукоўца ёсць нейкая новая інфармацыя па імпланту, які з мяне дасталі. Атрымалі вось гэты Power Converter Адвента і дадатковыя 4 целы салдата Адвента, 2 трупы афіцэраў Адвента і 1 сектоіда. Вы чому просто стаіце навокал? Ідэальна. Давайте. Давайте отнесем это внутрь. Справа ў тым, што з гомзікам і вожыкам я ні разу не бачыў, каб яны былі онлайн раніцай, таму я думаю, я просто фізічна не магу з імі скантактавацца. Ну, я магу, але трэба тыпу шукаць момант 10 увечары. Ось такое. Як дадатковы стрым. Даклады не ў мой слот. Щось такое придумаць. Руді калісьці гуляў. Ну, я думаю, зараз яму будзе складана з інтэрнетам. На Goblins 2 адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. Не отправляется. Там Goblins, и она нечто некалькі і у яе. Мне она не просто Goblins. Што цікаво, гэта дзяўчына, яна, по-моему, дачка інжынера з першай часткі. Ось, давай, дрон. Ровер. Getting our tech to talk to theirs is harder than you'd think. Lily Shen, Chief Engineer, at your service. Goblins 2. You were probably expecting to see my father. In all that's happened, I'm guessing Central didn't. Так, она дочка про дочка инженера с першей частки.
everything he had to get us this far. This entire ship is his life's work. I know he would have loved to show you around the place himself. He used to talk about you a lot. You can be sure I'm ready to finish what he started. Might not look it, but from here, I can fabricate pretty much anything you come up with. And with a little more help, well, you'd be amazed with what I can do. It was an honor to finally meet you, Commander. I can't promise any miracles. Ось другая палова. Тут атрымліваецца тут як бы есть два напрамкі паляпшэнняў, ну таких паляпшэнняў, скажем так, абстрактна. Гэта інжынерная і навуковая, і яны анлочаць дадатковыя тэхналогіі, дадатковую зброю інжынеры робяць і будуюць, а навукоўцы адкрываюць новыя нейкія праекты і тэхналогіі. Напэўна, прыдумвалі назву не закінутую гульню. Ну, это такая проста, як вось гэтая, так, вось такі патрэбна. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars. Вось такія назвы простенькія нам патрэбныя, вельмі файная кароткая назва, вельмі лёгка запомніць. Grim Fandango. На Grim Fandango яшчэ стаў, дзякую вялікі. Так, нам патрэбна пабудаваць медкіты, таму што карысная рэч. І у нас ёсць нейкія новая інфармацыя па чыпу, давайте паслухаем. Imnotaj. If only I had known. Commander, excellent timing. There's been some progress. У нас ёсць пэўны прагрэс. Мне атрымалася разбраць некалькі галоўных кампанентаў чымпа, які знаходзіўся у вас у чэрапе. Это праваднік, які праводзіць вялікую колькасць інфармацыі напрамую у ваш цэрэбрал кортекс, я не памятаю, як гэта перакладаецца. З асноўным падключэннем адключаным большасць даных згублена, але некаторыя фрагменты застаюцца. Сімуляцыі баявых дзеянняў, ваенных падзей. Тое, што вы праходзілі падчас вайны. Але як бы гэта не клапаціла, ёсць добрая навіна. Ён вельмі падобны на медычны імплант, які я дапамагаў у генетычнай тэрапеўтычнай клінікі ў New Providence. І гэты імплант быў прызначаны для высшых афіцэраў Advent. Атрымаць чып ад такога афіцэра был бы адзін спосаб только пацвердзіць гэта. Лепшае паразуменне гэтым імплантам нам бы вельмі дапамагло. І вось якраз у нас ёсць афіцэры, трупы афіцэраў, і можна разрэзаць іх, каб дастаць гэты імпланты, каб зразумець. Выбачаюся, я не спыняюся на розныя TTS, калі прямо ў цэнтры катсцэны, асабліва калі перакладаю, бо тут жорстка, конечно, асабліва ў гэтай гуні. Яны ж гэта чып вынімалі праз рот галоўнага героя. Глядзі, там, карацей, гэта частка чыпа, другая была усталявана глыбока. То бок яны, па сутнасці, яны як бы дасталі толькі частку. І, ну, як я разумею. А частка засталася ўнутры. Так, з невялікім, за недахопу часу на падрыхтоўку нам прыйшлося зрабіць вельмі экстрэмальную інвазіўную працэдуру на камандары, каб прыбраць тое, што выглядала як імплант, які які быў запіхнуты ўнутр occipital lobe. Не ведаю, што гэта такое. Не лічым тое, што ўсе паказнікі паказваюць, што гэта прылада была не зроблена для таго, каб яе потым даставалі. Клопаты наконт таго, што
што колькі камандараў можа працягнуць і рызыкі магчымай выдаленай маніпуляцыі іншапланетянамі пакінулі нас без альтэрнатывы. Нягледзячы на мае клопаты, камандзір на камандары не заўважна ніякіх доўгіх эфектаў ад гэтай працэдуры. Добра, не буду спыняцца на гэты спам. На Death of the Reprobate адпраўляецца стоп. Death of the Reprobate. А што наконт самого чыпа, мае тое, што я знайшоў, вельмі клапоціць, як мінімум. Прылада гэта псіянічна кіруемая латэнтнай энергіяй розума саб'екта, у гэтым выпадку камандзіра. Што больш важна, ён выглядае, як быццам бы гэта прылада працуе адначасова як і трансмітер, так і прыёмнік, перадаючы інфармацыю праз нейкую псіянічную сувязь. Нават пасля таго, як ён быў адключаны, мне прыйшлося абараніць прыладу, каб утрымаць рэшту псіянічнага поля, які пакрывае сам імплант, за страху таго, што ён можа зрабіць. Калі мая тэорыя правільная, камандар граў значна больш важную ролю ў аперацыі Адвента, чым мы ўвогуле маглі уявіць. Подпіс R. Тайган. Так, што у нас ёсць? У нас ёсць тэхналогіі рознага тыпу, яны ўсе па 3 дні, я бачу. Эксперыментальная зброя 10 дзён, але нам патрэбны гэты самае. Давайте разборку пакуль. У першай часе быў такі нюанс, што некаторыя тэхналогіі вы даследуеце хутчэй, калі вы адкрылі іншую тэхналогію. То бок вы можете, канешне, пайсці адразу вельмі складаныя, але калі вы можете перад гэтым то бок рвацца да нейкай больш складанай тэхналогіі, але, напрыклад, веды, калі вы разбіраеце трупы, напрыклад, іншапланетяны, разбіраеце, як працуюць тых тэхналогій, яны могуць дазволіць хутчэй альбо адкрыюць паскарэнне на іншую тэхналогію. Нам кажуць па сюжэце зараз якраз такі разрэзаць афіцэраў. Давайте гэтага афіцэра і разрэжам, паглядзім, у чым сэнс гэтага чыпа. The Advent officers appear to be similar, if not physically the same as the common Advent trooper in terms of power and agility. However, яны выглядаюць так же сама, як іншыя салдаты Адвента, але праяўляюць больш ментальную актыўнасць. Яны перадаюць дырэктывы для сваіх падпарадкаваных, як субординацыі. We'll begin work immediately. I'll send word when a complete report is available. Looks like Shen got that converter up and running, Commander. We're ready for you on the bridge. Окей, добре, отправляемся. Оп. На мосток і арморі. Давайте арморі. Тут есть новые, так, есть побачить солдат. Вось гэты чел адзін і выжылы пасля місіі. У мяне быў прыкалдэ, за таго, што я гуляў на жалезнай волі на высокай складанасці, смерць салдат была настолькі звычайнай рэччу, што я рабіў наступнае, што як толькі салдат дажываў да другога падвышэння, ён спецыялісты і дронаў можа выклікаць. Калі салдат выжывае да другога падвышэння, ён атрымлівае сабе абавязкова упрыгожвання, то бок ён кастоміцца і абіраецца, напрыклад, я абіраў колер, кожны раз, калі гуляў, перапраходзіў, а перапраходзіць на высокай складанасці нармальна, калі ты на жалезнай волі, вось, то абіраўся нейкі, напрыклад, штурмавікі, яны маюць там аранжевы колер, напрыклад, вось такое, і ён кастоміўся, кожны персонаж, ён кастоміўся на поле бою, бачна было, што шэренькія дэфолтныя юніты, якія памруць хутчэй за ўсё ў гэтай місіі, яны ў самых стандартных вось гэтых карычневых тонах, але які-небудзь суперпрамацаваны чел, ён будзе абавязкова такі цветасты на трэцім падвышэнні. То бок, калі ён пражывае спачатку атрымлівае свой клас, гэта першае падвышэнне. На другім падвышэнні ён атрымлівае сабе колер, на трэцім падвышэнні ён атрымлівае сабе шлем. Шлем быў паказнікам ачмурэнай крутасці салдата, тыпу. Вось, яны тут адразу маюць такія нейкія візуальныя паляпшэнні, але шлем у мяне быў у першай частцы прям адзнакай таго, што гэта ветэран.
Літаральні космодесантники, ну. Так, Гремлін. До речі, Гремлін, ось гэты робот будзе называцца Гремлін. Можна протокол дапамогі перанесці вашага Гремліна, каб ён перанёсся да нейкага хаўрусніка. Ён дае бонусы абароны да пачатку наступнага хода. Добра. Ну, то бок вось у нас будзе здольнасці, ён спецыяліст, так? І ў яго можна накіраваць больш у медыка, альбо... тут па-іншаму трошкі працуюць. Зразумеў. Ладно. Я просто нават не ведаю, якія класы ёсць. Это... Што такое Soldier Bonds? О, у іх унікальныя... У іх адносіны ёсць. У нас сімсы ўвогуле ваенныя. Божухна, я не ведаў. То бок, па сутнасці, яны лепей... TTS не прачытаўшы. Літаральныя касмодесантнікі? Не? Ну, я ж прачытаў. А ён жа не... дык на гэтую штуку не вісіць TTS. Дарэчы, неблага было б падвесці. Вось, рамансім. Ну, карацей, салдаты паміж сабой рамансяцца. Яны атрымліваюць тактычныя перавагі, калі працуюць у складзе са сваімі... Ой, колькі іх паміраць будзе. Яны да гэтага не гатовы. І туды тыкнуў. Гэта быў павінен быць ТТС. Окей. Ну, калі жадаеш, магу адправіць назад, каб ты зноў гэта зрабіў. Давай, reject. Май сабе назад. Я чорную дава, ды тут я гэта... Я просто такой XCOM гуляю. Я кажу, типу, прыходзіцца за таго, як... жорстка, карацей, гульня сябе паводзіць, то першае як мінімум, то я па сутнасці немагчыма прывязвацца да персонажа, таму што ты яго згубіш. Ну, ты хутчэй за ўсё яго згубіш. Той, хто выжыў і атрымаў сабе шлем, вось той твой любімы чэл, карацей. Яны нават на высокіх там на высокай складанасці у цябе бывае такое, што нават ветэрана ты губляеш. Замену ветэранаў складана зрабіць, і у цябе пад сутнасці ратацыя. Ты заўсёды ў бойку адпраўляеш некалькі ветэранаў, каб бойку можна было выцягнуць, і пару новенькіх. Ну, типу, аднаго-двух новенькіх, якія будуць потым заменай ветэрана, таму што раней ці пазней ты зробіш памылку і новенькага, ветэрана згубіш. Яшчэ адна прычына, чаму гэта не мая гульня. І я проста на высокай складанасці гуляў. На сярэдняй, як бы, ну, ізноў жа, перазагрузкі ёсць раундаў. На лёгкай складанасці спакойна вытрымліваецца адным-двума атрадамі, то бок паранілі аднаго, ну, таму што нават не забойства, а проста пашкоджанне па здароўю можа прывесці да траўмы, і персанаж будзе ў лазарэце правядзе поўны час. Вось, і проста на ратацыі 2-3 каманды, і першая частка спакойна праходзіцца так. Ось. Але на высокіх складанасцях прям ты такі, гэта мясарубка. Гэта прям мясарубка будзе. Так, добра. О, у мяне нават трафеі ёсць. Божухна, як жорстка выглядае. Ага, і герой чалавецтва. Фотаніка. Ну, блин, він один выжыў там у місіі той. Гэта космодесант, халера. Туда уганы жывуць. Гэта націск у канцэ. Не жывуць. Я там і не люблю стратэгіі, але я люблю тактыкі. Разумею. Мне прыйдзецца я кое-што знайшоў. Нягледзячы на ўсе намаганні Advent, усё яшчэ ёсць людзі, якія не згодныя верыць у іх хлусню. І трэба даць ім ведаць, што яны не адні. Мы знайшлі нашу першую місію для нашай аперацыі. The Sky Ranger could reach that position. Who said anything about the Sky Ranger? Shen, status report. Are we ready? Sky Ranger туди не добереться. А хто каже, що Sky Ranger туди полетить? Шен, ми готові? Є. Sky Ranger это был наш, ну, самолетик это. А зараз вся база полетела. Є.
Вось мы адпраўляемся кудысьці ў паўднёвую Амерыку. Sector 14, East Asia. А не, у ўсходнюю Азію, ладно. We're ready to start making moves, Commander. By hitting Advent wherever we find them, we can help strengthen the resistance. Мы готовы пачаць нашы дзеянні, камандар. Калі мы будзем атакаваць Адвент, дзе мы толькі можам, гэта мы атрымаем больш падтрымкі нашым аперацыям. Ось, Guerrilla Ops, карацей. Повстанческие операции. Так. Нейтралізаваць камандзіра, полевого камандзіра Адвент ва ўсходняй Азіі. Аперацыя Choking Flame. І ва ўзнагароду мы атрымаем сабе інжынера. А інжынера нам патрэбна. Там вось гэтая фрызура, якая, я думаў, існуе толькі ў стрітфайтары. І больш нідзе вось у гэтай дзяўчыне. Делюка. Ну, паглядзім, яна можа перажыве, можа... Блін, у гэтай капелюшык ёсць. А я магу неяк эдзіт зрабіць? Я просто буду прыбіраць капелюшыкі. Якія ў мяне ёсць? Кастамізацыя, галава... Карацей, які-небудзь крутыя буду дадаваць потым. Ладно, такі простенькі падыдзе. Я просто жадаю знову працягваць сваю традыцыю. Не, давайте просто прыбіраць, карацей. Ніхто не мае капелюшыкаў, пакуль не атрымаюць пэўны ранг. Так, ну, адзінае, што маскі нейкія могуць апранаць. Ладно, маскі дазволены. Америка, fuck yeah. Так, это літаральна яно. Ніхто не заслужыў пакуль. Маскі, карацей, дазваляем, але поўныя шлемы атрымліваюць толькі потым. Чаму мы не гатовыя яшчэ? Каму-нибудь выдаць медкіт, было бы файна. Кевларовая броня, так. А ты у нас спецыяліст, так? Вось у цябе большая верагоднасць перажыць, давайте медкіт яму, будзе падтрымкай нашай. Мурика. Sky Ranger deployed. The squad is ready to deploy on your order, Commander. А то вон мадам у шалом увогуле не налезе. Мы яшчэ паглядзім, мы што-небудзь мы дакладна апранем. Ну, калі яна перажыве, таму што, нагадваю, першая місія нічога не значыць. То бок першае падвышэнне гэта ўсё яшчэ, гэта навічок, толькі з рангам ужо са спецыялізацыяй нейкай. Ён ужо вылучаецца трошкі ад дэфолтнага юніта, але ўсё яшчэ недастаткова, каб атрымаць сабе хоць якую кастамізацыю. Я ўсё яшчэ трымаюся думкі, што студайсаў для ратавання гульні супермала, або калі будзе 1000, давядзецца абіраць якую сваіх 10 гульняў ратаваць, а не закидываць 10 разоў па 100. Не збіраць 1000 за 10 хвілін не атрымаецца. Якраз такі сэнс у тым, каб збіраць нават за 10 хвілін. І таму што чалавек, які, напрыклад, па нейкай прычыне не знайшоў, просто, ведаеш, тыпу, калі чалавек не знайшоў 100 пунктаў за потым, калі мы гэта ўвядзем, пакуль такога няма, тыпу за 2 тыдні і не прысутнічаў там 2 тыдні, усялякае бывае. Ну, гэта, ну, шкада, але як бы бывае. Але яшчэ гейткіпіць за 1000 я не вельмі жадаю. Вось. То бок, па сутнасці, прысутнасць просто на стрымах і удзел у галасаванні хоць крыху уже дастатковая, ну, тыпу, тэма для таго, каб ратаваць. Я просто, я думаю, што калі я ўвяду, ну, абмежаванне пасля гэтага тыдня, то гэта не будзе такой праблем. Ну, тыпу, нармальна. Вось, потым, можа быць, падумаем, калі гэта будзе ператварацца ў нейкую праблему, таму што зараз моя асноўная праблема гэта баланс. Ну, Рэвдак, пакінь ідэю, ідэя не такая благая, ну, тыпу, я не кажу, што яна невалідная. Я пра тое, што пакуль гэта меншыя, скажем так, клопаты,
Вось клопата была тое, што неактуальны спіс, але я бачу зараз, што людзі ратуюць, і я бачу тэндэнцыю, што людзі спрабуюць выратаваць гульню, нават калі да яе яшчэ там было месяц, ну напрыклад, тыпу на вылет гульне яшчэ патрэбны амаль месяц, але людзі ўжо ратуюць гэтую гульню просто таму што яна ў спісе унізе з'яўляецца, просто сам факт гэтага прымушае людзей ратаваць гульню просто на ўсялякі. І гэта як бы тое, пра што я не вельмі думаў. Тыпу, ну я думаў, што такое будзе, але я не думаў, што гэта прывядзе да таго, што ўсе пачнуць ратаваць і прям поўнасцю спіс прям падымецца да 9 дзён, там 9, колькі у нас зараз 11 дзён, так. Garage, Bad Dream Adventure. Вітаю на Nine Ravens, каб такую дадаць, патрэбна мінімум 1000. Так. Класнавы камандзір, маску, якая ніяк не падвышае баяздольнасць, насіць можна, а каску яшчэ трэба заслужыць. Вітаю ў праект XCOM ад Ралефа. Шкада, што няма чагосьці кшталту салдата, якіх не цалкам забівае, а там, напрыклад, адрывае руку. Ну, дарэчы, была бы, канешне, цікавая штука. Тыпу, потым ты іх у кібергаў можаш рабіць, ну, тыпу, пратэзамі неяк паляпшаць, але, ну, я думаю, просто занадта складаная механіка яшчэ дадатковая, якая не вельмі штосьці змяняе. Дзесьці знаходзіцца генерал Адвент, але мы не ведаем, дзе ён знаходзіцца. Так, будьте осторожны, оглядайте тэрыторыю. Так. Mewgenics. На Mewgenics отправляется 10 000, дзякуй вялікі. Як перадаць балы? Іншаму чалавеку, ну, чалавеку не, на сваю гульню можна закінуць. На сваю гульню. Перадаюцца пункты толькі паміж сваімі гульнямі. То бок ты павінен закінуць на іншую гульню сваіх пунктаў і потым перанесці на яе. Калі у цябе 400 на той гульне, на якую ты жадаеш перанесці пункты, так? Карацей, перанос каманда Move. Каманда Move, потым адкуль нумар тваёй гульні, нумар можна паглядзець у спісе маё, нумар з якой і потым прабел, потым на якую гульню. Калі ты не пакінеш, яшчэ ёсць адзін параметр наступны, то бок у цябе будзе выглядаць Move 4.1, напрыклад. 4, прабел 1, можна дадаць яшчэ наступны параметр, прабел і колькасць дайсаў, які ты жадаеш перанесці. Але я нагадываю, што пры пераносе губляецца 25% дайсаў. Мінус камісія, так. I like you move it, так. Так, глядзіце, ворагаў не бачна, але трэба разведаць і знайсці спачатку... Блин, хацелася б, конечно, захаваць. Давайте падыдзем сюды. Ёсць ворагаў хто? Ворагаў не бачна. Але гэта заўважна, калі мы разаб'ем шкло, нас заўважыць, так? Добра. Overwatch concealed. Так, і мне придется спуститься ўсё ж таки паглядзець. Нікога не бачна. Дзе ўсе ворагі? Мы ў нейкай... Не, гэта ж не каналізацыя, гэта каналізацыя, гэта дзесьці пад зямлёю мы. Так, нават цягнік бачна. Ладно, цікава. Цікава, на гэтай місіі мы не абавязкова павінны прям забіваць, страляць, там спяшацца кудысьці. Вось яна там ёсць. Яны перасоўваюцца. Блин. Мне падаецца, можам сябе вельмі моцна раскрыць. Назіраем далей. При кожному переносе 25% отправляется на ДОС 2. Не, это так не працуе.
До речі, наступні плани, кажучи о наступних планах. Мой план прикладно такий. До жнивня я ожидаю пройти Человека-паука другого, тому ми будемо починати з наступного тижня вже починати його проходити і проходити до кінця. Ну ось. Покуль у мене є підписочка яще PlayStation Plus. Наступна гульня покуль не до кінця відома. Ля, ховаємося. Ми ніяк підставимося зараз. Ось вони ще там патрулюють. Вось гэта чел вельмі небяспечна сектует з ДНК людей. Прям вельмі небяспечная хренатень. Калі у меня будзе магчымасць, трэба яго ў першую чаргу выносіць. Так. Ці варта мне... Каго я буду бачыць? Я якраз таки бачу сектоида. Давайте пакуль назіраць. Ты... Вось он сектоид. Астатнія я не упэўнены. Мы готовы для так? Давайте атаковать. Мимо. Ачмуральная атака атрымалася. Нечаканая хреновая атака. Холера. 5 пашкоджанняў. Цудоўна. І гэта было у сектоида. Туды, куды патрэбна. Так. Сектоид 30%. Не атрымалася. Гранату трэба кінуць. Давайте кинем гранату. Есть. We're picking up an inbound Advent transport. The aliens are going to try and extract the general from the AO. Don't let them get on board that ship. О, окей. Ми напужали, і вони зараз будуть спробувати збігче. Блін. Я можу ніяк подойти з боку до гэтага чала. А, у яго овервотч був. Я не зауважив. Болюче. Ён мимо. Ай-яй-яй-яй. Уф. Ладно, 64. Давай. Что? Серьезно? Hollywood Animal. На Hollywood Animal отправляется 100. Человек на что? Человек-паук. В сенсе. Чому не? У вас есть нечто супер Человека-паука? Я не ведаю, чому Ренни... Мне перша частка вельмі сподобалася, кайфовая. Сюжетно, геймплейно, прям кайфовенько. Летать на паутине на Человеке-пауке просто космос у першому. І ось. Hollywood Animal. Так, адбіліся ад гэтых, але нам патрэбна як мага хутчэй рваць наперад, таму што ворагі збіраюцца гэтага генерала ратаваць. Транспорт уже збіраецца адпраўляцца. Hollywood Animal. Яшчэ на Hollywood Animal і яшчэ на Hollywood Animal. Вось, што я яшчэ? Што я хацеў? Дык вось, будзем праходзіць Человека-паука і потым вырашым яшчэ. Але ў мяне ёсць жаданне дапрайсці Divinity Original Sin 2, таму што мне падаецца, я праз экватар гульні пераваліў дзесьці ўжо. І, ну так, тыпу, глобальна. І мне падаецца, мне хочацца даведацца, чым скончыцца гісторыя. Мне хочацца развязання ўсіх тых зачэпак, якіх мы набраліся мільён. Мне хочацца, каб гэтая штука, ну, мела нейкае завяршэнне, а то мне будзе вельмі шкада не скончыць Divinity Original Sin 2. Прям супер шкада. Я ніколі так далёка не дабіраўся. Яны спрабавалі прыцэльвацца першым срэд. Не, няма часу. Навошта гэта патрэбна? Навошта? Навошта прыцэльвацца? Гэта ж лухта нейкая. Гучыць як дрэнны план. Так, ты зверху. Подойди. Оп. Ага, я набачаюсь адвентов. Цудоўна. Так. Яна нават бачыць. 56. Нормально. Неблагі адсотак. Толькі міма. Ён быў бы супер крутым, калі бы гэта на штосьці паўплывала. Бора-бор, тач. Я чуў. Я назначила Майка Бенджаміна Райана. Я не ведаю, хто гэта. З маёй каманды. Так. Што гэта? Адчыніць дзверы. Ну давай. Адчыні гэтыя дзверы. Гэта ж не дзеянне, спадзяюся? Не дзеянне. Civilization 5. Добра, я на самой справе у шидарах так же само стреляю. На цивилизацию 5 отправляется 1000. Блин, может граната яго просто вынести? Вось так. И все.
Гэта, канешне, прыбярэ ахову, ну, тыпу, абарону. Оп. Зняў Overwatch і забіў гэтага чала. Цудоўна. Іншыя. Ты можаш неяк... там полымя. Дрэнна. І гэта гарыць яшчэ. Блин, той можа абысці нас вельмі хутка. Давайте вось... Блин, гэта дрэнная ідэя, але я рызыкну. Ух. Яго бы ідуць зараз, так? Ну, яе. О, я знайшоў яго. 4 хады на той, каб забіць генерала. Добра. Можа, трэба было гэта самае, выйграць сабе больш часу. Перад тым, як так рабіць. Дрэнная ідэя, можа быць. Колькі? 29. А ты можаш перахапіць таго генерала з іншага боку вось тут, дзе-небудзь? Давайте ён забяжыць у пакой. Ага, вось так. Ты, офіцер, 28%. Малаверагодна, што мы яго трапім. Але, калі я стану вось тут і пастраляю ў нашу цэль, то гэта больш карысці будзе. Не вось гэтага, хоць і 23%, але туды, куды мне патрэбна. О, 5 пашкоджанняў, не гледзячы на тое, што 20% толькі верагоднасць трапіць была. Ау, паранілі. Нічога, у мяне ёсць медкамплекты. О, не, уже не полечится, на жаль. Я думаю, я ведаю, что такое Crusader Kings 3 Game of Thrones. Может быть, 10 тысяч отрымливая. Так, это мод на крыжаки с гоней трону. Так, я правильно догадался. Угу. Блин, мы сгубили один юнит. Генерал амаль готовы. Трэба не дать яму толькі збегчы. Так, мы можем... Ага, яна не можа яго забіць, але... Давайте перасунемся вось так. І вы зараз гэтага будем атакаваць. Крытані, калі ласка, крытані. Ёсць, мінус. Нemico distrutto. На прорыв. Так. Гэта яшчэ жывы. Гранату у мяне няма? Няма. Будем спрабаваць так дастрэліць яго. Міма. Трэба было Overwatch подвесіць. Ён спрабуе эвакуявацца, правильно? Ау, 3. Ну не збіваю я. Так, ты не можаш бліжэй падабрацца, так? 36%. Граната няма. Ёсць, забілі. Франклін яшчэ жывы? Франклін гэта хто? У нас той, хто быў новенькі наш, той, хто перажыў папярэднюю місію, ён ужо мінус. Усё. Ну, тыпу, вітаем, Ема, вітаначкі. На фромдаст адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Карацей, у нас... Той ветэран, які у нас быў на папярэдняй місіі, ён мінус ужо. Не дажыў да свайго упрыгожвання і не дажыў да свайго шлема, на жаль. Так, зараз уважліва сачым за ворагамі. Overwatch паўсюль. І будем перезаряджацца зараз, таму што амаль усе пустыя. Так, і Overwatch. На Don't Starve Together адпраўляецца 1000, дзякуй. Дзякуй. Нагадываю, што на гэтым тыдні у нас кожны дзень па рулетцы. А гэта значыць, што кожная гульня пад пагрозай у нас гульні на вылет сашыце за спісам на вылет, таму што кожны дзень з яго будзе прыбірацца гульня. Пасля гэтага тыдня буду ўводзіць абмежаванні, каб не настолькі ціснула моцна на спіс. Трошкі аслаблю. Але пакуль так. На Don't Starve Together яшчэ 1000 адправляецца. Дзякуй вялікі. І зараз, можа, буду прям рэтку круціць. Давайте вы накідаеце пунктаў яшчэ, даю яшчэ 5 хвілінак вам, накідваеце, і пасля гэтага я буду круціць рулетку. Добра? Так, стаім у Overwatch, пакрыху перезаряджаемся.
А, я можу поспівати і Overwatch, і те саме зробити. Опа, вороги. Клятий сектоїд. Не, мимо. Ну, я не вельми сподівався, насамреч. Давай, зроби помилку, вибіги на ще одного чела. Йость, ідеально. Клятий. Да божухна. Сектоїд. На банкет Fruitful відправляється ще 1000. Вроді Твінкл закидував на City Skylines. Ну, ні, там він собі повністю аккаунт переназивав. Не зовсім так спрацювало. Блін, сектоїду прям потрібно позбавлятися до його. Бо це жесть. Так, давайте пересунемося сюди. Это повинен бути опошній ворог. Я не бачу його. Давайте так. Это 37, это 26. И так дрянно. Блин, не отрымливается. Про покроковые семки РФ не массово навіть in tight spaces. Не, їх не спробував. На City Skylines 2 відправляється 1000 і на Might and Magic 9 є ще 100. Дякую, Еріке. Блін, вони поки прориваються, а я нікого не поранив ще. А чому він не може атакувати? Він не бачить нікого? Лухтанейка. Во, ось гэта я повинен докладно винести легко. Есть. На гвинт я ще 100. Дякую, велике. Я ще пара хвилинок і починаю. Так, перезарядка. Перезарядиться поспела. Давайте просто граната його викидувати, а то бо він задовбав, він ховається повсюль. Моя команда називається Ложки-пирожки. Яны, типу, як пощастите. Им вельми дрянно. Моя команда не щаслива команда. Давайте на Overwatch стоять. Во, ось так, поки він перебігає поміж поміж укриттями. Найбільша вірогідність йому нашкодить. І він все ще живий. Холера. Тільки не кажи мені, що ти захопиш зараз контроль. Захопив контроль. А, ні, о, резистнула, чудовно, яна вижила. Але я запанікувала. На її розум поспробували попливати. На цивілізацію 100. І на цивілізацію 400, і на цивілізацію 600. Дякую, Ріки. Не-не-не-не, тільки не вибивай його. Пошук на пошук. Яна панікує. Забить альбо зомбі, альбо у того спробувати атакувати. У сектоїда. Давайте у сектоїда. Просто збіжим. Нахрен. Ось тут. Зомби не поспевает за нами все равно. Так, 34%. Низковатая вероятность. Ходи, ласка. Трап. Ёсть. Який малайчинка. Усё. Take mission photo. Это як? Во. Давайте. Фотомиссия. Резист тому, что волосье контент закручен, экрануючая. Ну, там такая специальная антенка на голове. Ну, карацей, пропаганда каже, што мы на нейкага цивільнага напалі, насамрэч, а не нейкага генерала. Цудоўна. Мне падаецца, усе трое гэтыя атрымалі падвышэнне. О, один помер, а другі моцна паранены, ледзь-ледзь жывы. Бачце, он ледзь-ледзь дакалупаў сюды. Яна дакалупала. Добра. Райан мінус. Делюка яшчэ жывая. Джело параненая. І Роджерс таксама ў парадку. Подвышение атрымалі ўсе, акрамя, ну, конечно, нашага Райана. Бывае Райан. Новые технологии. Новые предметы. Трупы сектоидов, трупы солдатов и офицеров.
clearing out the old equipment and debris from the ship to make room for new facilities. Угу. Ну, і нові махчимості з'явилися. Цудовно. Мені подобається, як вони забили померлого товариша і вирішили попозувати на фото. Ну. Дзятэнчык, глядзіце наконт, тут ёсць як бы штука. Адзінае, што я не спадзяваўся, што мы можам гэта самае. Давайте, блин, не тое. Я не думаю, што мы можам прям шмат у XCOM нагуляць. Давайте-ка я пагляджу. Армари можна змяняць? Раней можна... Блин, мяне залочылі. Зараз, чакайце-ка, туторыял, прасце. Так. Мне патрэбны інжынер вольны, і вось раскопкі гэтага карабля трошкі вызваліць. Гэта часткова іншапланетны карабель, ён на палову закінуты насамрэч. Мы яго разбіраем яшчэ. 5 дзён будуць раскопваць. Карацей. Усё трындзяць і трындзяць. Нехта невядомы спрабуе з намі падключыцца, і нам кажуць ісці у камандны пункт. New is no more. Its membership have all sworn loyalty to the Advent administration. Рада, якая была раней, не існуе, яны ўсе зараз служаць Адвенту. З адным выключэннем. Прыемна цябе позноў пабачыць. З дзён, калі цябе захапілі, я зрабіў усё, што я магу, каб дапамагчы супраціўленню знутры. Гэта былі гэтыя аператыўнікі супраціўлення, якія прадставілі інфармацыю для твайго вызвалення. Але як зараз сілы супраціўлення трошкі дезарганізаваныя. Калі мы збіраемся перамагчы Адвент і іх кіраўнікоў іншапланецян, мы павінны гэта змяніць да таго, як будзе занадта позна. Тое, што ты бачыш, гэта спіс зніклых цывільных з усяго сусвета, і колькасць іх расце. Мы думаем, што яны былі забраны адвентамі на закрытыя установы. Але, аднак, іх месцазнаходжанне застаецца невядомым. Часу няшмат, камандыр, нам патрэбна, каб ты узначаліў аперацыі супраціўлення па ўсяму сусвету. Устанавіў кантакт з мясцовымі ячэйкамі, якія прынясуць іх разам. Знайдзі гэтыя схаваныя лакацыі і спыні іх. Выратуй сусвет. Гадзіннік цікае. Удачы, камандыр. Нельга перайменаваць, ёсць іншае. Калі нельга перайменаваць, то можна зрабіць іншае. Проста я не магу зараз мне ўсё цягнуць па туторыялу. Я заўважыў гэта, калі пачынаў. Так, вось зараз мне туторыялу куды адпраўляцца. Дарацца знайшоў лакацыю ў гэтым рэгіёне, але ў нас няма дакладных каардынатаў. Так, каб гэта даведацца, нам патрэбна з мясцовым супраціўленнем звязацца. Ціган, блин, не паспяваю. Shouldn't wait too long on that, Commander. We have to start making contact with other regions soon if we're going to build a global resistance and take... Нам трэба усталяваць сетку як мага хутчэй перад тым, як мы можам супрацьстаяць Адвенту. Карацей, я зараз апішу. У першай часы можна было пераназаваць персанажаў вашых салдатаў як хочацца, але ў гэтай частцы можна ствараць персанажа. І гэты персанаж можа быць, ты прям указваеш, якім ён можа з'яўляцца, і ён будзе тыпу прям персанажам. Вы самі поўнасцю мадыфікуеце яго, і ён то з'яўляецца, то знікае, так разумею. То бо калі у вас салдата няма, у вас можа проста ўзнікаць. Я мог бы такіх чацерсаў панаствараць, і мы маглі бы гуляць пэўныя часы, можа быць, поўнасцю вся каманда сабралася бы з вось гэтых рэкрутаў чатерасаў. Але гэта працуе ў доўгую, і на адным стрыме, не вельмі умяшчаецца. Вось. Там не абавязкова вось файлы, то бок ёсць убудаваная штука, і гэта будзе як можна прям крутых адразу персанажаў стварыць, каб яны з'яўляліся толькі як ось, тыпу як круты персанаж, а не абы што. Вось, там залежыць, карацей. Стрымналад. Слухайце, калі вы галасуеце за стрымналад, мне трэба разумець, у чым будзе сэнс стрыманалад. Я магу ў бота пісаць у гэты момант і калупацца з ботам што-небудзь. Прыдумайце, я думаю, калі будзе бліжэй да перамогі і будзем нейк абмяркоўваць, проста калі стрымналад прям зараз пераможа, то я нахрен не ведаю, што я з гэтым заўтра буду рабіць. Я думаю, за пару стрымоў усе чатерсы памруць. Справа ў тым, што якраз такі так, з тым, як я гуляю з тым, як гэта самы XCOM несправядлівы трошкі, жорсткі такі, то ёсць верагоднасць, што ўсе будуць проста паміраць вельмі актыўна.
Не памятаю, хтось, здаецца, так рабіў з гэтай гульнёй. Ну, так, там ёсць такая магчымасць. Добренька. Звязацца з супраціўленнем у рэгіёне Блэксайд. Гэта вось якраз такі гэтыя закрытыя установы нейкія. Даследуйце камунікацыю з супраціўленнем, ляціце ў рэгіён і звяжыцеся з імі. Але, на жаль, у цябе зараз не будзе на гэта часу. Так, пасля вашых апошніх поспехаў члены супраціўлення ў Усходняй Азіі дакладваюць аб актыўнасці, якую вы, магчыма, жадаеце даследаваць. Час на даследаванне 6 дзён і ўзнагарода прыпасы. І вось мы зараз, тыпу, нас аўтаматам на Авенджеры адпраўляю. Зараз я буду рулетку круціць, просто што ў мяне... Я нават паузу націснуць не магу. Добра, па камандзе будуць даследаванні. Добра, так, табаюся зараз, каб рулетку пакруціць, а потым, можа быць, паспрабуем яшчэ сабе наладзіць. Можа быць, кагосьці з бягучых салдат можна пераіменаваць. Гульня занадта цісне. Ну, яна жадае, каб вы скончылі туторыял, тыпу такога. То бок, пасля туторыяла яна адпускае вас на вольныя рашэнні і не цягне. Але за ручку зараз нас праводзіць па ўсім розным механікам, таму што зараз механікі прыняцця місій і, ну, тыпу, калі тактычна нас ужо навучылі, што асноўны цыкл гульні. Але вось больш вялікае кола гульні, то бок адпраўленне на базу, паляпшэнне, абіранне місій, вось гэта нас не навучылі. Так, я бяру, пераходжу у нас на... Спінер. Усё не знаходжу часу, каб зрабіць, каб мы пераезд зрабілі назад, можа быць, на Пікервілл, але ладно. Спінер. Так. Ёсць. Вось он наш. Реклама Adobe на хранде. Это реклама на хранде. Новый спінер. Так, што я яшчэ запихнуць вам магу? Гэта я бяру спіс наш. Вось он у мяне пад рукою. І ёсць. Дадаю спіс. Прыбіраю са спіса у нас каапы, акрамя Don't Start Together. Так, Эліас адпраўляецца. Нагадваю, што пасля канца галасавання мы яшчэ будзем прыбіраць гульню з нізу спіса, тая, што она будзе на вылет. Вось, пасля гэтага тыдня я буду ўводзіць нейкія абмежаванні, але зараз пад пагрозай любая гульня. Lucky Tower... Штось я не бачу, было ж больш, не? Вось Unreal World, Маджика, вось, окей, добра, я бачу. Helldivers мы яшчэ другі не вызначыліся. Ці ён у нас каапны, не каапны. Я думаю, па сітуацыі буду глядзець. Можа, штосьці збяром, я думаю. Вось. Я возьму і давайте ў гэты. Мармеладны такі нейкі. Вось гэты той же самы, толькі больш мяккі. Не так рэжа. У Беларусі назойлівая реклама казінача больше памідораў. Ну, дзе танней памідоры набыць па зніжцы. Так, ёсць. Добра. Драматычны момант. Мы вызначаем, якую гульню мы будзем гуляць заўтра, дзякуючы нашай рулетцы, і пасля гэтага мы яшчэ берам гульню, якая будзе вылятаць. І так мы будзем рабіць гэты тыдзень. Мы гэты тыдзень актыўна круцім наш казінач. Флеер перамагае. Віншую флеер. Мне зараз патрэбна яе... На флеер было 6400, каму цікава. Так. Дадаю яе ў спіс пераможцаў. Так. Флеер. Ёсць. 6400. І так, гэта у нас сёння 19-е, так.
Ёсць. Я адзначаю. Я шчыра, я не ведаю флеер. Я зараз, я прям без кантэкста, я не так давно закінулі, і я не паспеў паглядзець, што гэта такое. Флеер гейм. Не флеер геймс, а гейм. Што за флеер? Флеер раннер, флеер on Steam. Вялікімі літарамі якая, так? Шутер, реально нейкі шутер. Это ён? Гэта вось гэты шытан, якім ранні доступ і без водгукаў увогуле, 0 водгукаў. Апошні апдейт быў зроблены распрацоўшчыкамі 20 месяцаў назад. Окей. А што ў яе... Ну, мне проста цікава, чаму выбар на яе паў. Яна як бы экшен нейкі, але я не магу... Гісторыя, свет, интерактыўная зброя, экшн-адвенчура ад першага твару, sci-fi. Это дакладна яна? Так, пачакайце, хто прасоўваў? Хто прасоўваў? Каб проста ведаць, у каго пытаць, таму што рэальна яна... Это там прям новенька у нас у спісе. Я не вельмі нават спадзяваўся, што яна пераможа. Так, Вячеславіч у нас закідваў. Яна open-source-ная, клён Diablo. Так, пачакай-ка, гэта значыць не тая, на якую я гляджу. Гэта не тое, што я бачыў у гэтым самым. Flare RPG. Flare RPG. Ага. Я зразумеў. Не, гэта зусім іншая гульня, так. Гэта реально... Flare RPG Org. Окей, добра. Я зараз запампую адразу. Добра. Ну, мало ли я бы зараз мне пришлось бы набывать гульню, якая, типу, 20 месяцаў не обновлялась, без водгукаў, яна была вельмі дзіўна. Гэта было вельмі дзіўна. Вось, добренька. І зараз я адпраўляю одну гульню у нас на вылет. Тырк. Адпраўляецца у нас героі 4, пункты з яе, з 4 герояў былі пераразмеркаваны. Не гледзячы на тое, што за яе галасавалі 13 дзён таму, пасля гэтага тыдня, я думаю, я ўведу правіла, што гульні, якія на момант вылета, спробы вылета, у гульні менш за 14 дзён, то яна не вылятае. Вось, тыпу, 14 дзён перыяд, калі гульня, ну, не вылятаюць гульні. Вось такое. Але гэты тыдзень усё яшчэ працягваецца у нас даволі жорсткі, у нас кожны дзень будзе штосьці вылятаць, будзе штосьці перамагаць. Сачу за гэтым, але ўжо пэўную навуку я сабе ўжо атрымаў. Я атрымаў тое, што я хацеў. Я больш разумею і чаго чакаць пры вось таком вось ціске. Вось. Добренька. Цудоўна. Я вяртаю вас назад у гульню у XCOM другім. Больш ніводная гульня не вылеціць. Гэта не такая праблема. Просто калі людзі актыўна працягваюць галасаваць за гульні і падтрымліваць іх у межах 14 дзён, то гэта значыць, што ў нас актуальны спіс. То бок, сама думка таго, што ў нас ёсць тыпу спіс, які актуальны апошнія 2 тыдні, гэта мяне вельмі цешыць. Ну, тыпу, калі такая штука будзе, то гэта цудоўна. Вось. Але я думаю, што, глядзіце, 14 дзён плюс яшчэ, я думаю, што зараблю вылет гулень толькі один раз за тыдзень, то бок толькі ў чацвер, калі мы аўтаматычна гэта вызначаецца, так, і я думаю, што гэта будзе само па сабе самы... Я думаю, што вельмі хутка яно разрасцецца больш, чым за 14 дзён, і яна раптоўна вылезе там на месяц, на паўтары, на 2. Я не ведаю, наколькі гэта будзе, але гэта я змагу праверыць. Гэтую тэорыю я змагу праверыць толькі праз пару месяцаў. Так што будзем назіраць і будзем глядзець, як яно будзе атрымлівацца. Вось. Сачу, што ў нас на вылет. Прыбраць са спісу 5 за тое, каб прыбраць са спісу, 2 за тое, каб вярнуць са спіс.
Так. Реально, я думаю, что трэба просто прибирать гэта голосование у канцы, ну, потому что оно нічого не робіць по сутнасці. Типу, вылетело уже і вылетело. Добра, выконваем тое, што нам кажуць тут толькі адзін варыянт. 6 дзён на тое, каб прасканаваць, мы знайшлі нейкую актыўнасць тут, і мы адсканіруем, можам гэтыя справаздачы сабраць, якія супраціўленне знайшло. 5 дзён, 4 дні, 3 дні, оп. Я думаю, што гэта было прасцей, чым ваша папярэдняя працэдура, доктар. Централ, камандыр. Гэта было, знаеш, менш складана з таго, што аб'ект ужо быў мёртвы. Результаты, аднак, моя аўтопсія капітана Адвента пацвердзіла існаванне імпланта, падобнага ў дызайне з тым, што быў унутры галавы камандзіра. Але ёсць адрозненне. Якія адрозненні? Ты бачыш даныя, вы бачыце даныя, якія былі дастаны напрамую з капітана. Як вы можете побачыць, даныя амаль аднолькавыя. Але яны... добра, я потом патлумачу. Але ў Адвента даныя быццам бы састаряваюць. Па выглядзе прыбіранне камандзіра з іх сеткі нанесла пашкоджанне. Што мы тут бачым, гэта псіянічная сувязь. Гэта імпланты здольныя атрымліваць і перадаваць інфармацыю. Вельмі вялікую колькасць інфармацыі. Нейкім чынам закадаваную псіянічную энергію. Моя тэорыя была ў тым, што гэта стратэгічная сувязь. Каб распаўсюджваць загады па ўсім... па ўсім адвентам. Нягледзячы на яго бягучы стан, імплант усё яшчэ працягвае ўплываць на яго. Каб гэтым скарыстацца, мы маглі гэтым скарыстацца, мы патрабуем доступ да іх сеці. Але, мне падаецца, гэта не будзе так проста. Нам патрэбна актыўная сувязь. І нам патрэбна жывы афіцер. Як я і сказаў, непроста. Ну, гэта лепшае, што ў нас ёсць. Як скажаце, камандар? Зусім недавно было 15 у сэнсе пра што? Калі пра дні, у нас зусім недавно было 2 гады гульні, тыпу віселі. Это вельмі моцная змена, калі пра гэта гаворка. Усім падабаецца, калі вылятае не гульня. Ну, таму што гэта размяркоўваюцца пункты па гэта сам. Не, глядзіце, калі твая гульня і ты ўсё роўна нават калі яна вылецела, ты пункты назад атрымліваеш у іншыя свае гульні, калі яны ёсць. Вось, так што гэта не такі як бы пройгрыш. Усім падабаецца, калі вылятае гульня, за якую рэальна ніхто не галасаваў, і хто даўно не галасуе, не закідвае нічога. Вось тады падабаецца, таму што ўсе пункты гэтай гульні на нейкую выпадковую гульню адпраўляюцца, і гэта прям круто. Гульня ў маё. Ну, зразумеў. Падскараціўся спіс. Бачу тады. Так, что я хотел вам яшчэ распавесці? Да не, падаецца. І што яны абмяркоўвалі, тое, што гэты імплант, па сутнасці, з'яўляецца перадатчыкам, які распаўсюджваў навучанне. Карацей, камандар, вось гэты, мы былі сродкам баявых даных для іншапланетян, і хутчэй за ўсё яны трэніравалі іх юніты. Замест таго, каб мы як камандар навучалі іншых, мы як бы былі хайвмайндам для ўсіх адвентаў афіцэраў, і баявыя даныя і тактычную як бы ведаю перадавалі напрямую з нашага розуму у розум адвентаў іншых. То бок кожны з іх з'яўляўся сам па сабе па тыпу камандзірам на ўзроўні нас, і таму яны маглі перадаваць яшчэ і паміж сабой інфармацыю. Такім чынам была гэта па сутнасці тактычная, ну такая тактычны інтэрнэт, які яны раскінулі псіянічны паміж сваімі войскамі.
Вось, але зараз з-за таго, што галоўны герой быў дастаны, ну то бок камандар, ён быў дастаны з гэтай сеці, і імплант яму прыбралі, у выніку уся сетка пачала, ну не тое каб сыпацца, але яна аслабла. Таму што пакрыху іх разведданыя гэтыя, яны як бы састарываюць, то бок яны не вучацца нічому новаму, яны паўтараюць тое, што было дагэтуль, і не могуць адаптавацца да новага. Прымув першая лічба донара, другая атрымальнік. Так, адкуль і куды ідзе парадак? Злева направа, як бы. Так. Выкарыстайце прадмет Skulljack на афіцэры адвенту бойцы, каб атрымаць доступ да камунікацыйнай сувязі ад іншапланетян. Спачатку патрэбна пабудаваць, скончыць праект Skulljack і выкарыстаць яго на афіцэры. I've updated our objectives based on the latest findings. The Advent captain seems to provide a means of stabilizing the link between the local subordinates and the Advent network tower itself. Добра. Мы ў выніку можам, па ідэі, іх псіянічную сувязь разрываць. Commander, if we're going to try to build this Skulljack that Tigan came up with, we're going to need a specialized facility to test it out. Proving Ground — гэта месца якраз такі, дзе можна тэставаць і прадукаваць новыя унікальныя тыпы зброі, гранат і брані для нашых салдат, так же самае, як і спецыяльныя тактычныя прадметы. Прарыў тэхналогіі, будаванне трэніроўчага цэнтра, камандар. Мы атрымалі прарываў. Мы павінны пачаць вывучаць трэніровачны цэнтр прямо зараз, інакш магчымасць будзе згублена. Прарыў, то бок ён цікава, ён прамазначаны як breakthrough, інакш магчымасць будзе згублена. Гэта значыць, што? Гэта таму што вось ён прарыў, і ён зрабіў яго танней, то бок за 5 дзён мы яго можам зрабіць, чым ён быў бы там за нейкі іншы час. Усяго за 5 дзень. Ідём. Добра, будзем спадзявацца, ну, гэты трэніровачны цэнтр было б файна. Так, салдаты. Глядзіце, я жадаю паглядзець, вось Майк Роджерс у нас ёсць. Кастамізацыя, наколькі магчыма. Інфармацыя персонажа. Можна змяняць поўнасцю персонажа ад пачатку да канца, акрамя... няма нікнеймаў. Ён павінен мець больш досведа. Карацей, мы можам змяняць нават... і нават як яны будуць выглядаць, тыпу, як себе паводзіць. Добра. Карацей, глядзіце, персонажу можна змяняць як хочацца увогуле. Таму з гэтага моманту я прыймаю, нягледзячы на тое, што у нас не толькі шмат стрыма засталося, ну як яшчэ гадзінка, я прымаю прапановы на персонажаў, як іх змяняць, можна змяніць, я так разумею, поўнасцю як захочацца. Так, я зараз пагляджу, ці можна боді. Броня, торс. Я так разумею, толькі пол нельга змяняць. Так, пол нельга змяняць, то бок яны ў аснове сваёй застануцца плюс-мінус тым же самым. У астатнім не. Так, інфармацыя персонажа, войс... не, можна і пол змяняць. Усё, што заўгодна можна змяняць. Усё, поўнасцю ўсё кантралюецца. Калі вы жадаеце змяніць персонажа пад сябе, якога-небудзь, вы кажаце, пішыце, берыце ўзнагароду, кажаце, якога на якога замяніць. Таму што у мяне іх шмат. Вось, і гэта салдата, напрыклад, Майка Роджерса я зараз падвышу, і ён цяжкі спецыяліст. Гренадзір ён увогуле становіцца. Гренадзір з цяжкім кулямётам.
Цікава, яны ў першай частцы былі вельмі вузка накіраваныя, і ты ў гэтай спецыялізацыі трошкі змяняў яго, напрыклад, медык, проста рознага тыпу медык, там, падтрымкі. Вось, альбо ты быў цяжкі хэвік, і ў цябе, па сутнасці, была ракетніца, і... А, не, у цябе ўсё роўна была ракетніца, і гэта самы, і цяжкі кулямёт. Просто тут можна, типу, спецыялізацыя больш на Demolition Expert і Heavy Gunner, типу, кулямётчык, альбо больш на выбухоўкі. Ну, альбо міксаваць. Зноў жа, гэта яшчэ пакуль ён не заслугоўвае сабе нейкай асаблівага стаўлення, таму што гэта усяго одно падвышэнне. Вось падвышэнне снайпера. Так. Вот сайт. Што гэта за здольнасць такая? Па-па-па-пам. Squad сайт дазваляе бачыць, атакаваць тых, каго бачаць твае хаўруснікі. Цудоўна. You can target enemies within tank. Калі хтосьці з вашых хаўруснікаў бачыць цэль, то вы таксама можете на яе прыцэлівацца. Файна. Яшчэ одно падвышэнне. Вось гэта наше. Оп, падвышэнне таксама снайпер. Добра. У нас есть паранены персонаж, 9 дзён яшчэ былі параненай, таму у нас будзе два, на наступную місію будзе два плюс-мінус ветэрана наших, ну як базово просто солдаты, і новенькие яшчэ кого-нибудь. Так, фотки паглядзець, вось гэтую маку мы зрабілі. Гэта яшчэ чысціцца будзе 2 дні. Што я павінен? Пабудаваць будынак, даследаванне, камунікацыю іншапланетян. Усё, так, это адзінае, што я магу зрабіць. А як мне, типу, працягваць? Вось так, по-моему, масток. Так, просто працягваем назіраць. Так, расчысцілі тэрыторыю, давайте паглядзім на пакой. Мы сюды можам пабудаваць новы будынак, вось гэты Proving Grounds, які нам кажуць. І гэта мае сэнс. Давайте Proving Grounds, як нам кажуць. По квесту. Так. І назначены ёсць інжынер, які зніжае хуткасць, падвышае хуткасць, як хутка она будзе пабудавана. 7 дзён будзе будавацца. На жаль, інжынераў дадатковых няма. На тое, каб яшчэ астатнія расчышчаць. Ты занадта давяраеш, Джон. Скірмішыры не з'яўляюцца адвентам. Адвент — гэта ворагі. Ворагі — гэта ежа. Давай не размаўляць аб гэтым, калі будзе сустракаемся, вок. Ты прыняць іх бок пасля ўсіх гэты год? Я не збіраюся з ім піць. Але яны стрымалі сваю частку дамовы. А ты? Побачым яшчэ. Walk-out. А, волк. Ён быў воліков. Так. Ён і яго ріперы вялікая частка, чаму мы ўсё яшчэ ў супраціве. Волк можа і трошкі жорсткі, але, блин. Вядзе адну з груповак, якія супрацьстаяюць адвенту. Разам яны, канешне, яны вельмі моцныя. Кожны з іх вельмі моцныя, але яны сварацца паміж сабой. Ріперы, гэта рэжучыя скірмішэры, я так разумею, увогуле часткова іншапланецяне. Intel on this area is weak, and we're picking up strange chatter on comms. Not to mention we're ending a decade-long feud today. Вільк. I'd advise our soldiers to be fully prepared before we deploy on this one, Commander. Good luck. Добра, гэта групоўкі, яны канфліктуюць паміж сабой, і вільку Ice Cable Reapers
Ім не вельмі падабаецца тое, што мы супрацоўнічаем з іншымі, з іх па сутнасцямі ворагамі. Ага. Нам патрэбна пабачыць місія, ў якой мы будзем наладжваць сувязі паміж двума фракцыямі гэтымі. Угу. Нам прям зараз прапануюць сустрэцца з ріперамі. Ну давайте. Нават прырываю місію з прыпасамі і адразу лечу сюды, у гэты рэгіён. Each faction has agreed to allow a two-person squad to escort them to the rendezvous point. Hopefully that should be enough to keep them from killing each other. We've got a temporary ceasefire in place for the duration of the meet, but still, that doesn't mean we shouldn't be ready for anything. Добра, атрады невялічкімі атрадамі. Атрад толькі ў 2 чалавек нам дазволены зараз, а гэта па сутнасці суправаджэння гэтых чалаў на сустрэчу. Так, ты можаш узяць... О, а у нас няма гэтага самага? А, вось медкіт можна ўзяць. Добра. Няхай будзе ў яго медкіт і яшчэ дадаткова граната. А, і яны вось так будуць размеркаваны. 2 атрады па 2. Вельмі дрэнна, я скажу. Sky Ranger deployed. In position for deployment. The Reapers and Skirmishers have been at each other's throats for years, so we're keeping the exact meeting point strictly need to know. You'll split into 2 squads, rendezvous with each faction, and bring their envoy directly to the location of the meet. Officially, this city no longer exists, so we don't expect a lot in the way of advent resistance. Still. Добра, карацей, 2 групоўкі. Адзін атрад у нас будзе дапамагаць адной групоўцы сустрэцца, а другі атрад іншай. То бок, па сутнасці, раздзельная, як бы, місія паралельная. І яны павінны сустрэцца ў руінах горада, які ўжо ўвогуле не існуе на мапах. Супраціўлення шмат не чакаецца, але на ўсялякі выпадак трэба быць асцярожнымі. Ну, вядома же, калі гэта місія, то абавязкова штосьці пойдзе не так, і там перастрэлка пачнецца. Нягледзячы на то, што гэты горад быў закінуты, гэта не значыць, што ім няма жыцця. О, якая прыгажосць. Калі вы галодныя, ёсць яшчэ больш, адтуль я забрала гэта. Цудоўная рэфлексія, але няма неабходнасці. Спакойна, мы тут усе сябры. Ты тут у бяспецы. Значна больш, чым можаш ты сабе ўявіць. Жорсткія якія, а? Паглядзім, ці гэта праўда для вашых скірмішараў. Ваша прысутнасць ужо іх непакоіць. Нам трэба рухацца хутка. Мои людзі разбяруцца з гэтым лагерам. Ідзем. Это не мы прикрываем яе, а яна нас прикрывае. Контакт Моксов. Wiped out entire camps of my people in the first years of the war. You would dare do this? Pretty sure hands are bloody on both sides of this fight. That's the whole point of this intervention. Reapers are born in the shadows, in the cold, harsh world that was waiting for us out there. We rely on stealth and long-range attacks. And our marksmen are unmatched by even the best XCOM has to offer. Добра. Яны, карацей, мы зараз вядзем на сувязь, аднаго будзем праводзіць да бяспекі, і ріперы маюць сваю асобную статус, гэта яны маюць цені ріпераў, гэта якраз такі у іх асобная тып іх схаванасці.
Это называется тень, а не просто схаванасць. І у яе шанец таго, што яна зламаецца пасля таго, і толькі шанец, не абавязкова зламае схаванасць пасля таго, як прымаюцца дзеянні. Так. Уступовыя дзеянні падвышаюць верагоднасць таго, што вас раскрыюць. Калі вы ў цені, ріперы маюць падвышаную мабільнасць, і ў іх ворагаў меншыя радыусы абзору. Хоп. Damaged and dormant all these years. О. These devices still emit trace elements of unstable radiation. I cannot fathom what they were like in their original function. Капсулы, які былі ў самым першай частцы, і вось яны яшчэ засталіся ў гэтым горадзе, таму што ніхто іх так і не прыбраў, таму што капсда, карацей, усяму наступіла. Так, ну гэта рыперы там цудоўна рухаюцца, а мы не, а мы лохі. Мы звычайныя экскомаўцы, якія проста звычайныя экскомаўцы. Рушым наперад. Згубленыя. Это хто? Што гэта за фракцыя? А, гэта зомбі, па сутнасці, мясцовыя. А можа мне просто трэба абысці іх усіх, так? Замест таго, каб ваяваць з імі. О, блін, яны рушаць усе сюды. Time for regrets. We are not alone. Those things, they still look like people. What was human died years ago. Only the Шмат год назад яны ўжо памерлі. А, і нас раскрылі ўжо? More will follow. You must not hesitate to destroy them. These creatures' DNA has mutated well beyond what we would classify as human. Perhaps the result of long-term exposure to the alien radiation from those pods. Though why anyone would subject themselves to that, I cannot imagine. When the government fell, millions starved. Many fled to cities such as this to scavenge for food. They did not heed the warnings. These creatures' true strength lies in their numbers. As you can see, they fall easily. If we are careful with our shots, we will prevail. Асобныя механікі канкрэтна з Lost, з таго, што іх будзе шмат, то у нас кожны раз, калі мы робім хедшот, то мы атрымліваем магчымасць стрэльнуць яшчэ раз. І гранаты не дадаюць, ну, то бок стральба яшчэ дадаткова. Вау, Vector Rifle. Верагоднасць 75%. Верагоднасць 75%. Цікаво. Бэм. Мінус 1. 50% нас раскрылі. Але мы можам страляць яшчэ раз. Блін, прикалдосныя эфекты. Снайперскія. Пау. Кайфы. І можна яшчэ раз дадатковае дзеянне зрабіць. Не халера, яны даволі хуткія там. Блин, мне падабаюцца гэтыя ріперы. Мне падабалася снайперка ў першай частцы, як яна эфектыўная была. Мне цікава, ці варта можа ў гэтай частцы таксама канцэнтравацца на гэтых самых на снайперах. Просто у той жа момант патрэбны і фронтлайн, а не просто так. Мяу, міма. Нешта не вельмі ўдала ў нас атрымалася. Я ж спадзяюся, яны не бясконцыя. Так, і паспеем перазарядзіцца нават. Мне цікава, я магу... Так... Прабейцеся да... гэтага самага... да выхада. Добра? Просто цікава, як далёка мне патрэбна, тыпу, так паводзіць сябе. Што гэта? Shadow. А я магу зноў Shadow перайсці? А, можна зноў схавацца. Ну ладно, у любом выпадку снайперку трэба перазарадзіць. Раз. Я бы зараз можна схавацца. А, гэта один раз за бойку. Усё, не, я пакуль без гэтага буду.
Так, яны рушаць сюды. Яны, хутчэй за ўсё, чуюць адразу на ўсёй мапе. Вось так, яны прям з усёй мапы прыбеглі. I must have miscalculated. An entire city of our own people left to turn into these things. Yes. All we can offer them now is a merciful death. Так, -1. І можемо стріляти ще раз. Реально зомбі-апокаліпсис тут у городі. Ще одного відбили. Рихтуємося до наступного. Магчыма, вибіжить ще один який. Так, даем им походить. Просто, коли яны бясконцыя, гэта жесть будзе. Я спадзяюся, што яны не бясконцыя, я просто могу их хвалями отстреливать усяк за раз. Улетел. А, летаючий ворог там. Дещ просто зробив, бачили? Усі мимо. These creatures are worse even than Advent. They have no cause, no fear. They simply exist. If we do not defeat the aliens soon, we will become little more than they are. Return to your gods. Адкуль мув з'явився? Мув з'явився вже доволі давно. Ну, типу, я увёў, але з-за таго, што я ўсё ніяк не знайду моманту зрабіць каманду, якая будзе тлумачыць каманды, то гэта, як бы, яна там просто вісіць. Так, а могу я подняться наверх? Я бы хотел подняться наверх. Просто мне падаецца, зараз гэта будзе дрэнная ідэя. Зараз вызначыцца, што ворагі там наверсе яшчэ ёсць. For pray tell Mox? If he is not what you say he is, I shall kill him myself. Looking forward to this meeting already. Ось. Мув даволі жорстка каманда, яна адымае ад перанесеных пунктаў 25%, таму як бы яна не супер папулярная, але на гэта і разлік, каб гэта не было, ну, типу, прям карысталіся ў выпадку, калі прям вельмі хочацца, а не просто пакідалі. Ну, типу, перакідвалася ўсё бясконца. Нам кажуць, што на нас набліжаецца нейкая штука. Нам трэба спяшацца перад тым, як яны прыбудуць. А божукна, тут нейкі рой. О, божукна. Дзе далёка эвакуацыя? Вось там трэба па вуліцах просто рушыць наперад. Вось так пакінуў. Вось так яшчэ пакінуў. І буду назіраць. Ты, калі ласка, вось сюды перанясіся. Угу. Pistol Overwatch. А, яна можа рабіць Pistol Overwatch. Цудоўна, гэта штукі, якой не хапала ў першай частцы. Тыпу Overwatch хоць якога снайпера, калі ён не стаіць на месцы. Просто перасоўваць снайпера ў першай частцы было балюча. Everything for your dreams of peace. If you haven't noticed, the aliens have been kicking our planet's ass for the past 20 years. You think maybe it's time we try something else? If only your speeches could take down these cursed creatures. Так. Ворагаў не бачна, але мы выйшлі амаль на наступную вуліцу, і мы уздоўж той вуліцы пойдзем. Лепей... Я просто боюся ісці скрозь дамы, таму што абзор упадзе. А, нельга. Мне придется высунуться сквозь будинок. Спешаемся покинуть эту локацию. Ну давайте пробуем, як можем. Вот это снайпер, сюда. Так, я Overwatch с пистолетом. Цудоўна. Только не кажите, что это зараз увесь...
but I may have encountered something similar to them during my time with Advent. I wouldn't be the least bit FX surprised if Dogfighter. Advent had a hand in their creation. На RFX Dogfighter троиць 1000. Дякую, Ріке. Looks like these things don't want to make it easy for you. We will make it your pet Advent in time. Кропку сустрэчы трэба адправіць сваіх юнітаў праз 3 хады. Ну, я спадзяюся, што я зараз змагу адстрэліць іх. Мінус раз. Death to the invaders. До вас. Your friends will join you soon. I require a resupply. No one will Судовно. join them. І перезарядка. Требна. I cannot hunt without bullets. Я на хедшотом яшчэ. Оп. Ёсць. Цудоўна. Трэба перасоўвацца як мага хутчэй. Я перасуну яе адразу сюды. Адкуль яны? Не набегла, цудоўна. На прарыў ідзем, бяжым як мага хутчэй да кропкі эвакуацыі. Гэта не таймер, гэта колькі салдат засталося. Блін, яны заўважылі. Так. Адправлю ріпера сюды, можа быць, яна можа бачыць і страляць. Не можа? Тады Overwatch. Так. Вітаю. Вітаю, грамарнацык, вітаночки, вітанкі рейдерам. Ёсць. І то гэта толькі адна была. Добра, перезаряджаемся. Вітаю усіх рейдераў. Для тых, хто не знаёмы з XCOM, мы гуляем у тактычную гульню, дзе змагаемся з іншапланетянамі, якія захапілі усю нашу планету. Зараз мы ў адным з закінутых гарадоў і спрабуем сустрэць две групоўкі разам. Вось, праводзім аднаго з дыпламатаў груповак, якія супраціўленне супраць іншапланетян, але паміж сабой гэтай групоўкі не вельмі ладзяць. Вітаю, Лёха альбо Лекса, залежыць. Вау, адстраліла, як прыгожа. Вітаю, дзед Максим, вітаю усіх. Цудоўна, мы сустракаем зараз гэты зомбі. Ёсць. Так, кулямётчык. Правильно? Так, кулямётчык можа. Ёсць. Мінус яшчэ адзін, таго мы, на жаль, ён не бачыць, але паставім яго ў Overwatch, астатніх адпраўляем на лакацыю, каб яны там. Так, адзін ужо ў зоне эвакуацыі. Адпраўляем другога ў зону эвакуацыі. Астаецца апошні, які прыкрывае зараз нас. І вось ён сустракае яго. Цудоўна. Ёсць. Мінус апошні. Давайте выбираться отсюда. Выбираемся. Я вось не упомню, что за зеленая линия под кожным персонажем. Типу, я думал, что это досвід, але з кожным забойством нешта не расце гэтая лінія. Я так разумею, зараз мы будем назіраць другія атрады, якія на сустрэчу ідзе. Толькі яны просто менш адукаваныя. Типу, гэтыя былі плюс-мінус ветэраны, а гэтыя просто самыя базовыя новички. О, нет. У нас тут проблема. Блин, мне что, на другую группу потребно было больше отряды? Ну, лепее юниты. Это один из наших. Групповка іншапланетян, які так само сопротивляются.
She is free of the imposter gods. I would give anything that all my kind could say the same. Even sit down with your Reapers. Now, we must go. Я не трошки не разумею, што за матывацыя ў гэтых скірмішараў. Хто яны нахрен такія? Rendezvous with Outrider is further ahead. Proceed through this district as quickly as possible, but be careful. Something tells me this city still has a few more surprises. Ну, місія та ж сама, супроводіть його. Our worries today. It is these Reapers of yours that are of true concern. We, the skirmishers, were created Скірмішери. gods of this world to serve and die as their puppets. We retain all that we were and more. And our prowess in battle serves us well in our cause. In close combat, none can stand opposed to us. Добре. Скірміші можуть стріляти булпампом і рухатися в будь-якому порядку на своєму ходу. Яны нават могуць страляць 2 разы на сваім ходу, калі пажадаюць. Граплінг-хук, булпапы гэта вінтоўка іх. Граплінг-хук дадае яшчэ ім гнуткасці, дазваляючы скірмішарам хутка пераносіцца па полю боя і трапляць у карысныя кропкі на полі боя. Это значыць, што ён можа, тыпу, вось так зрабіць? Не можа ён овервотчам зрабіць. Пасля гэтага. Усё роўна перасоўванне ёсць перасоўванне. Ладно. Добра, паназіраем. Актыўнасць іншапланецяна. Гэта ўжо вам не згубленыя гэтыя. Так. Я перасунуўся вось сюды. Таму што калі гэта іншапланецяне з тымі, я ўвогуле мог бы зомбі забіць абсалютна на прыкрыццё і проста рухаць туды, дзе хочацца. Так, давайте прыкрываць. А гэтага чэла адправіў наперад. А што калі я адкрыю? Ага. Окей. І можна тады схавацца ўнутры яго. Добра, Overwatch. Дзесьці наперадзе, справа, крыху. Вось яны выходзяць. Overwatch спрацаваў. 4 пашкоджання адразу першаму, хто выйшаў. А божух, наверное, нейкія ўзброеныя. З вогнемётамі. А боже. Лютыя якія. Міма. Шкада. Don't remember seeing these things before. You were not meant to. Purifiers were created with a singular purpose, to contain the Drak-10, the Lost. We must eliminate this patrol quickly before others arrive. Fine by me. Take them down. Гэтых чэлаў яны былі створаны, каб пазбаўляцца ад якраз такі згубленых, The Lost. Вось гэтыя зомбі па сутнасці. Вау. А, гэта вораг выбухнуў. Блин, я не упэўнены неяк. Давайте паспрабуем пастраляць. Міма. Ну і ладно. Міма. Я нешта пакуль не ацаніў вось гэтых новенькіх чэлаў. Ён зараз вогненным огнемётам будзе страляць, не? О, не халеры. Я пакуль не ацаніў іх нейкай сілы, таму што, па сутнасці, у мяне мае юніты даюць рады больш. Пакуль. Даюць, ну, рэальна проста валяць іх. Міма. Я просто па гэтай місіі, па ідэі, павінен быў пабачыць моц гэтых чэлаў, але я пакуль не бачу нічога. А, ability point. Не, гэта паляпшэнне.
Так, там уже повыбухало, давайте перенесемся просто сюда. Перезарядки потрібно. Рельеф, калі переможе стрим на лад, і як воно буде виглядати? Я не ведаю, абсолютно не уявляю нахрен, як буде виглядати. Я думаю, что... Не, ну, конечно, я завсёды придумаю, чим би заняться. Так, перебраться в наступную локацию. Ладно, доберемся. Ну, карацей, гэтыя челы пакуль мяне не натхнілі, але я хутчэй за ўсё з-за таго, што гэтая місія не вельмі паказальная для яго была. Таму што у чым іх прыкалдэс, не зразумела. Типу, яны могуць хадзіць як бы больш, але ў якія ўмовы я ўсё яшчэ пакуль не зразумеў. Так. Шефтыл, он дзецка будзем наладжваць. Магчыма. І з імі я колькі не дзяўбаўся, я пакуль не зразумеў, у чым прыкалдэс і чаму, як яно, якім чынам там у гульні ламае іх. Гэта мне пакуль невядома. Вось яшчэ атрады гэтых. Божукна. Nancy drew the secret of Shadow Ranch. Это не патруль, гэта цэлая армія. Так, ту, на якую у нас няма часу, каб сустракаць. На Нэнсі Дрю Secrets of Shadow Ranch отправляется 2500. Дякую велике. Вітаю, Волчара. Multiple biological signatures rapidly on approach to your position. The lost. The sound of combat excite them. They are drawn to it. На жаль, гэтае месца нашай эвакуацыі было. There was no other choice. Find an alternate exit. We will deal with the lost. Draklar. Dashers. They are not as docile as the rest of their kind. An apt description. It would seem the mutation has somehow accelerated these Dashers' metabolism, allowing enhanced speed and agility, with a corresponding increase in aggression. Вось гэтыя дашеры могуць быць паказнікам зараз, ну, типу таго, як працуе чел. Таму што, па ідэі, ён... Я не зусім разумею, карацей, у чым іх прыкалдэс. Давайте перезарадзім, што ли. Божук, наколькі іх бягуць з усіх бакоў. Зноў міма. Ай-яй-яй. Реально добраліся. Cat Quest. Ха-ха-ха. Жесть якая. I will accept from them in their deaths. Find us that exit. No longer a threat. Так, добро. Трошки адстрэліліся, але там яшчэ адзін ёсць. Ёсць. І перезарядзіцца. Вау. На Cat Quest отправляется 100, дякую велике. Пэм-пэм-пэм. Яшчэ бягуць. І вось ён настолькі не натхняючы нас шчыра, вось ён літаральна, ён тыпу бароніцца, ён там нешта страляе, але я ледзь забіваю кагосьці, мае звычайныя юніты пакуль даюць рады больш. Understood. Holding position. Что вы там робите, чат? Я нечто пропускаю? Что за дичь там? Тихие такие. Ладно, працягвайце. Трэба утрымліваць пазіцыю яшчэ 2 хады.
Ausgeschaltet. Daneben. Hostiles pacified. Overwatch. Так, добро. Sounds like the Lost are getting a lot closer to our position, Commander. Prepare for more incoming. Jeszcze больше. Lost seem to be pretty sensitive to noise. The sounds of combat Jeszcze больше. draw even more. Набегла. Adjusting aim. Ён хоць каго-небудзь заб'е. Просто гэта павінна было быць рэкламай, скажем так, гэтага юніта, каб фракцыю сабе абіраць потым. Але для мяне гэтыя чэлы выглядаюць настолькі нейкія бессэнсоўныя. Тыпы ў параўнанні з ріперамі, які раскідываў там усё і быў незаўважным, гэта прям жарт. Так, гэта можа яшчэ паспець перазарадзіцца і сустракаць яшчэ чалу. А, божук, наколькі іх. І ён міма. Вось тыпу, у чым прыкалдас яго? Рэальна, мае чэлы даюць больш рады, чым вось гэта адзін. Просто нахрен ім патрэбна. Should get you to the rendezvous point safely. The Lost are still converging on the area, so make it fast. That will not be a problem. Що у вас там відбувається? Чат? А? Чат, що ви там робите? Все нормально? Чат. Что відбувається? У вас некая загадка от меня есть. Вы меня цікавите. Так. О, а это что его? Justice? Что это такое? Угу, можно подтягнуть ворога и граплинг-хук, каб зачепиться и забраться вышей. Чат, что отбывается? Что вы робите? Сократики яны там робяць, а? Блин, слухайте, калі б гэты чел меў аўтаматычны Overwatch, так тады я бы разумеў, што ён круты, а так і нейка лута. А, вот что. Все, зразумел. Окей, ладно. Так, тракаем ворогаў яшчэ. Тут перазарадзімся. Так, трэба перасунуцца ў іншую кропку. А дзе іншая наша эвакуацыя? А, вось там, зразумеў. Я скажу, што гэта павінен быў быць брутальны чел, які граплінг-хукам там валіць просто жесть, але нейкі ён беспантовы ў выніку. Опаньки. Яшчэ одно. Наближаецца яшчэ один атрад. Давайте сустрэнем іх, адаб'емся і потым... Так, перезарадки. Падрыхтоўваемся до нападу. Overwatch. Overwatch. Вось яны. Яшчэ групоўка. Мимо. Цудоўна. Блин, колькі іх там прыбегла-то? Зараз будем збегаць чым.
Так, отбиваемся нормально. Во ўсе бакі стреляем. Конечно, вось гэта магчымасць, што ты страляеш яшчэ дадаткова пасля таго, як аднаго забіў поўнасцю. Гэта, конечно, вельмі спрашчае бойку з імі, але я так разумею, падстава будзе ў тым, вось калі не дабіваеш іх крыху. Вот эту хвалю отбиваем и бежим просто на выход. Ёсть. Я на першыню нешта зрабіў. За ўвесь час, типу, прасунуты ваяр зрабіў хоць штосьці. Так, гэта чел, калі ласка. Руч наперад. Я спадзяюся, што там не будуць просто ворагі дадатковыя. Overwatch. Гэта мы просто перабягаем пакуль. Як мага далей. Так само сюды. Так, ты будешь прикрывать. Новая хваля наближается. Есть. Один на выход, другие на выход. Наступная хваля уже вельмі близко. И мы поспеваем ось третьего яшчэ отправить. Все, отправились. Мне не спадабаўся. Я вельмі спадзяваўся, што гэта будзе крутая нейкая фракцыя, альтэрнатыва ріперам, але пакуль ріперы просто прям на парадак круцей выглядаюць ва ўсім. Это две воюючыя фракцыі, якія зараз сустракаюцца, мы дапамаглі ім пазнаёміцца, скажем так. Вітаю тут, дзе вітанкі. О, які смайл у тебе новый, кайфовый. Reapers have long memories, Elder Cruxard. Anytime. The way I see it, we have two options. Join forces and kick the Elders off our world, or kill each other here and now. The choice is yours. Whoa. No one has ever done that before. No one shall ever do that again. А ты кто такая? What the hell is that? Vox Prima, Elder Assassin, relentless Старейшая за ассасин. butcher of free Advent. My people face another like her. They are the undying. Advent's curse upon us. We must combine strength if we are to have any chance of success. You are welcome to try. Окей. Мне падаецца, альбо гэта яна была ў месцы, дзе эвакуіравалі камандора ў самым пачатку. Это якраз такі Chosen абраная, гэта асасінка тут. Матрыца нейкая ухіляецца ад куляў, ну. Добра. Не, ну, калі яна асасін, то адзіная магчымасць з ёй ваяваць, гэта бясконцы Overwatch. Ну, типу, камон, яна будзе ў небачнасці падбягаць, і мы просто сустракаем яе і такія Overwatch. Так, сустракаем Overwatch. Ты таксама адбягі сюды. І Overwatch. І куды-небудзь сюды, і таксама Overwatch. Мы просто займем абарончую пазіцыю, і ўсё, і будзем ад гэтага дзейнічаць.
Просто, а як я яшчэ штосьці ёй зраблю? Яна ж не бачная нахрен. Так, мы чуем, што яна вось там. Аудос 2 персып траплялі. Вау. Нам прям гэты сам... А ё-моё, як паказваюць. Просто я гуляў у XCOM 2 і закінуў тады, калі дапаўнення гэтага нават і не было. Гэта, тыпу... Яна была... Другая частка на пачатку, калі яна толькі выйшла, была такая сабе, на мой погляд. Я яе вельмі хутка закінуў. Ну вось, але зараз яна прям смакотна выглядае, прям кайфова. Выбухоўка, гранатамёты і гэтак далей. Не, ну гэта зразумела, калі я буду ведаць прыкладна, дзе яна знаходзіцца. Сілы брутальныя атакі падвышаюць волю любого салдата у на месцы, ну, типу, якія бачаць гэта. Shadow Step. Ага, яна не правакуе Overwatch альбо атакі па магчымасці. Срака. Крохкая. Атрымлівае падвышанае пашкоджанне ад атак бліжняга бою. Adversary Reapers. Ад Reaperаў атрымлівае падвышанае пашкоджанне. Срака. Я спадзяваўся на Overwatch яе злавіць. Просто у мяне выбуховак не так шмат, у мяне вельмі слабыя юніты. Угу. І што я ёй павінен рабіць-то? Тады, калі яна такая. Ну давайте перезарядзімся ў першую чаргу. У любом выпадку перезарядзіцца добрая ідэя. Ситуацыя такая. Ну давай. Блин, яна літаральна сказала, што не будзе заўважна. Што гэта ў нас? Клеймора. Кидаю выбуховку і... Угу. На жаўца лаве. Блин, дык мне наадварот патрэбна, каб двое не памёрлі. У яе мэта забіць вось гэтых двух юнітаў, якія мы сустрэлі. Я, конечно, могу уйти у тень за Рипера и взять. Просто есть еще такая невеличкая надея, что она хоть и такая крутая, але у яе не бясконцы инвиз будет. Перезарядка. Не ханкердаун, перезарядка. Ось, она зараз у консиле, и яе хрен заўважыш. Это Ріперы могуць так рабіць. Цудоўна. Ну, я пакуль, акрамя Overwatcha і чакаць яе, іншых варыянтаў не бачу. Так, ты, чел, перезаряджайся. І перанесуся сюды. Блин, ну, ладно, Overwatch. Overwatch чакаем, дзе ворог. Яна вось там. Добра. Няхай набліжаецца. Што? Дзеянне абранага. А, вось яна. Ау! Што? Ты ачмурэла? І ўсё, яна знікне пасля гэтага. Яна заўважыла гэтага самага майго. Блин, неудала. Так, калі салдаты Дейст атакай абранага, іх можна аднавіць, калі хаўруснік рухаецца ў бліжэйшую лакацыю і выкарыстуе бясплатнае дзеянне ажыўлення. У іх ёсць верагоднасць быць тым самым дезарыентаванымі. Ага. Ну, гэта не паспее дабегчы, так? Атакі па магчымасці яна не правакуе, яна там дзесьці знізу. Міны ёсць? Не, няма. Я ж толькі... Гэта літаральна, блин, самы пачатак гульні. Ну, тыпу, яны... У мяне усе рукі тут, па сутнасці. Рукі ў сэнсе базавыя самыя. Блин, я нават не ведаю. Ну, давайте за Рипера. Я яе выратую. Ось. Блин, просто... А наступная атака па Моксу, і ён помер. Так, статус мы з яго знялі, але ўсё яшчэ дрэнна. Перенесу просто падалей, каб бяспечней было. Міны было бы, конечно, файна, самая ідэальная штука. Просто як я перамагаць з тым камплектам, што ў мяне ёсць, атакі па магчымасці яна ў Overwatch не актывую. Перезарядкі. Просто я пакуль буду рабіць тое, што магу рабіць, перезарядкі. Мокс у пагрозе капец, але ён далёка не ўбяжыць, ён зараз дезарыентаваны і павольна рухаецца, ён нават не збяжыць ад яе, калі яна пажадае напасці яшчэ раз. Ой, зноў дзейнічае.
Атакуй какой-нибудь яшчэ і застанься тут, калі ласка, на масце. Vanishing Wind. Блін. І вось яна не бачная, то бок падчас атакі толькі яна бачная і ўсё. Але, калі яна вось тут, то вось так. Гранатомет. Я спадзяюся, яна ўсё яшчэ там стаіць. Альбо не, альбо ўжо не стаіць. Во, з'явілася. Уа! Усё, зараз мы яе вынесем нахрен. Бэм! Крыт 9 пашкоджанняў. Усё, яна звалівае адсюль. О, гэтыя штукі яшчэ працуюць, яшчэ пасля першай вайны. Блін, усе гэтыя ўсе зомбі набліжаюцца зараз сюды. Усе яны бегуць зараз сюды. Трэба эвакувацца. Добра. Ну, гэта будзе непросто. Насамрэч. Так, трэба... Мы можам карыстацца тым, што мы наверсе яшчэ некаторы час, але прыйдзецца прыкрываць адзін аднаго і рухаць трошкі наперад. О, вось адсюль яна можа пастраляць трохі. Так, гэты чел у нас, на жаль, трошки пустоваты. Ён дейст, а гэта значыць, што ён аслаблены, типу? Не ведаю нават, што статус робіць. Ну, карацей, логіка простая. Мы рушым наперад, калі бачым ворага, то страляем, калі не страляем, то... Блін, яны яшчэ набліжаюцца. Калі не можам у каго-небудзь страляць, то рушым наперад і Overwatch ставім. Ось і вся логіка, таму што зараз гэтых двух павінна вынесці просто Overwatch'ем. Бэм! Уляцеў! З фізікай тут. А чаму ты не можаш атакаваць яго? А чаму ты не можаш яго атакаваць? Он же тут стаіць. А? Дзіўна. Быццам бы тут ёсць вораг, якога няма як бы ворага. Вельмі дзіўна. Добра. Рушым карацей па верху, а тут бяспечней, а потым будзем спускацца і па нізу прабірацца. Ну рэальна, там проста ён тыпу ёсць, але яго няма. Вельмі дзіўная хрень. Вось яшчэ групоўка. Адразу сустракаем. Міма. Трэба было паставіць усіх уздоўж гэтага парапету, каб яны адразу адстрэльвалі, калі кагосьці заўважыць. Там што зараз у нас будзе бойка наверсе проста з-за нічога. Так, ты сюды. Потому что нам літаральна праз іх трэба прабіцца ў тым напрамку. Будзем рушыць уздоўж моста. Каля таго дома дзесь, можа быць, сыдзем уніз. Добра. Прабіваемся далей.
Даем раду, насамрэч, нават самыя простыя юніты, яны могуць даволі шмат гэтых згубленых забіць. За барэй. О, ось там унізе. Давай. Можа прям тут спусціцца? Альбо яшчэ далей. Давайте, может, тут спустимся. Толькі на наступным ходзе. Зараз зноў перазарадзімся, падрыхтуем усіх. Потому что мне падаецца, зараз будзе яшчэ одна хваля. Я бы хацеў ад яе пазбавіцца вельмі хуценька, а потым ужо ісці наперад. Вось, ход ворага. I did not exist when this city stood whole. Still, I feel revulsion at what happened to this place, to these people. I believe you. Так. Ну, спадзяемся, ніхто ззаду у нас там не застаўся, правильно? Аутрайдер, ось она застаецца тут у нас. Астатнія адпраўляюцца ўніз. Перамяшчаем свае атрады. Яны могуць саскокваць прямо адразу, ім не патрэбна лезці там караскацца. Цудоўна, тады мы будзем лёгка вельмі злазіць. Я просто думаў, мне лесвіца патрэбна пэўная. А так яны вось нормально так з вышыні моста просто тык. Жалезныя просто калені ў людзей. Асабліва як яны саскокваюць, калі вы заўважылі, яны саскокваюць літаральна так, каб знішчыць сабе ногі нахрен просто адразу. Каб гэта сам пазванкі ўсе адчуць у бутах. Так, ты у нас заставайся таксама зверху, ты у нас снайпер. І вось яны пайшоў атрад згубленых. Есть? There will come a day when my people take back this place for our own. If they are all like you, that is a likely possibility. Есть? Нам літаральна туды трэба прабівацца. Просто неўдалы рух нейкі, і насамрэч у мяне памрэ частка. На эти снайперки пакуль трымаем на пагатове. Бегуць. Мимо. Такі ўжо бессэнсоўна нейкі юніт. Падаецца такім крутым, а такія нейкія ні аб чым. Па адчуваннях-то. Можа, конечно, калі ён палепшаны, ён там імбой становіцца, але пакуль нейкі жарт просто. Несур'ёзны. А што яны так трапляюць удала? Я памятаю, што гэта была праблемай, каб па ўсіх трапіць, не тое, каб забіць. У першай частцы было, у другой я памятаю, што на старце ў 16-м годзе была рэальна таксама праблема, але зараз я не ведаю, можа яны змянялі, ну, параметр, ну, тыпу, балансавалі гульню па-іншаму, таму што зараз яна адчуваецца, я памятаю, якая яна хардкорная была у умоўным там 2016-м, калі я гуляў. Але і гэтых місій не было. Гэтая місія зараз губля, мы змагаемся гэта самае як ён божухна. Карацей, калі я гуляў, тады было вельмі, ну, яна была вельмі парэзана як бы гульня, зараз яна нейк прям смакоцце, але тады было такое сабе. Я таму яе закінуў. Там жа чел быў, ты літаральна яго бачыў. Як можна быць такім сляпым? Літаральна там за дзвярыма, стаіць за шклянымі дзвярыма. А божухна, і там яшчэ больш. Ладно. Альбо гэта зноў баг, тыпу, там ён тыпу ёсць, але яго як бы няма. Упс. Ну і зноў жа на контрапленне гэта вось гэтыя пачвары. Вось, якія бягуць без прыкрыцця, без ніякага. Якія-небудзь ва ўкрыцці значна складаней трапіць такога. Ёсць хоць хто-небудзь? Вось.
Я боялся, что яны вольно просто придут и будут атаковать. Мимо. Знову ляцеў хрен ведае куды снайперкі, неяк смешна адкідваюць ворагаў. Firebrand's in position, but the evac zone's even hotter than we thought. Running out of time here, people. Tell her to hold as long as she can. We will be there. Блин, я спрабую туды дабрацца, просто ворагаў усё больш і больш становіцца. Ну, трохі сурочыў так. На Tiny Glade выправляецца 1000, дзякуй вялікі. Tiny Glade. Так, давайте снайпера спускать. Снайпер нам зараз патрэбіцца ніжэй, каб ён бачыў, што там адбываецца. Давай, Рипер. Пум. Не, нікога не бачна. Добра, Overwatch. Трэба больше... Блин, трэба перезарядку было зрабіць спачатку. Ладно. Блин, мимо. Myth. Wukong. На... Толькі я думаю, ён у нас адзначаны як Black Myth Wukong. Дай-ка я пагляджу. Калі што я зараз перенесу. Wukong, так, ён адзначаны як Black Myth Wukong. Гэта поўная назва. Зараз я гэтую канкрэтна пераназаву, каб выправіць памылку. Усё, пераназваў. Там у спісе будзе паказвацца пакуль што старая версія, але як толькі хтосьці яшчэ прагаласуе, яно выправіцца, спіс абнавіцца. Так, яшчэ больш. Пускаем уніз усіх. Нема тут чаго сядзець уже на версію. На тэлефоне капіваў. Ну, не праблема, не праблема. Як бы ёсць недахопы ў сістэмы, і у мяне няма адэкватнага без дапамогі з боку Твіча нейкай магчымасці альбо іншай платформы ўвогуле, на якой гэта рабіць галасаванне. Ну, я не думаю, што я здольны штосьці крутое зрабіць гэтым. У серыю на Нсідрэ не гуляў. У штосьці я гуляў, але тыпу гэта было у сяброўкі нешта на кампе, калі я малы быў. То бок я калі штосьці гуляў, я не памятаю, што гэта было, і я гуляў не вельмі уважліва, што. Так што мне любая падыдзе. Абсалютна любая падыдзе. Ды хопіць трындзець. Мы ведаем, што вельмі небяспечна. Просто што я вам зраблю? Мне патрэбна прабівацца скрозь гэтых ворагаў прям літаральна тут. Міма. Вось так я і прабіваюся яшчэ. Так, перезарядка. Мінус 1. Мінус 2. Просто реально самая жорсткая частка ў том, што я прабіваюся. Калі б я збягаў ад іх, альбо яны збоку былі бы, я бы прасоўваўся кожны ход і рухаўся далей. Але літаральна праз гэты коридоры ў гэтым будынку мне і патрэбна прабівацца. У якіх ворагаў гэтых просто нейкая процьма. Так, перезарядка. Overwatch. Яшчэ групоўка. Божухна. А яны прямо праз гэты дом бясконца з'яўляюцца, альбо што? Мінус раз. Давай, снайпера. Міма. Ось, на Overwatch іх усіх перастралялі. Ну як усіх, там іх да халеры яшчэ. Бягуть, бягуть. Так. Раз. Зараз кулемётчиком. А, блин, на жаль, кулемётчик у яго толькі 3 разы стрэльнуць ён можа. Ау. Давай, працягвай. А, не, пачакайце-ка, вольнымі дзеяннямі, калі стою на месцы, я магу 2 абоймы, то бок 6 патэнцыйна забіць за адзін заход. Ну, зараз, спадзяюся, ён прям адзін можа разваліць іх.
Вау, вы поглядите на этого кулеметчика. Только не кажите мне, что я яшчэ больш можа перазарядзіцца, яшчэ далей працягну страляць. А, не можа. Ну, дзякуй богу, я то я думаю, уже гэта я нейкі чыт злавіў. Перазарадка. И давайте за яе... Ну, Overwatch, ладно. Далеко не сбежить. Так. Нарешті починає просовуватися далі. Так само Overwatch. Overwatch. І Pistol Overwatch. Давайте. Знову на мені хвалю целую на респіт, так? Чудовно я скоростяну прострелил. Ладно. Зараз можна рушить худшей. Блін, я наперед, конечно, як розвідку відправляю того чела, якого мені по місії потрібно вирятувати. Я просто вельми сподіваюся, що він не помре. І все. Ось так треба було рушити одразу. Ти? Просто бежим максимально, чтобы все поспели выбраться. Активность іншопланетян. О, нас ще хтось там сустрене, так? Мимо. А чмурений вояр. Супер просто вояр. Так. Во, може стрелять. Чудовно. Штурмовик зорных войн, ну. Ну вось гэты прям як боженька зараз трох вынес, зараз можа нават і чацвёртага яшчэ. Не, ладно, тут-то яго штука і прервалася. Але па сутнасці мы пачысцілі большую частку. Вот, цудоўна, і хопіць на Overwatch яшчэ. Так, ты. Стань тут. Перазрадзіся. Усё. Просто усіх сюди размясціце і ўсё будзе цудоўна. Во, вось он, высунуўся там. Бам! Мінус. Так. Яшчэ 3. Зараз можа за гэты ход і ўсіх адправім на эвакуацыю. Не будзе канец місіі. Я думаю, што пасля гэтай місіі мы якраз такі па дэбрыфінг яшчэ паслухаем і на гэтым будзем скончваць, бо ўжо трэба ісці працаваць. І буду вас аддаваць кудысьці яшчэ каму-небудзь. Увесь рой набліжаецца. Мы не можам трымаць гэтую пазіцыю яшчэ больш. Вітаю, Вітаныч. Мы якраз скончваем яшчэ на сёння.
Оу. Што? Ё-маё. Скралі гэтага чэла. Ну ладно, ён мне ўсё роўна не падабаўся. Our new alliance with these outlying resistance factions presents an intriguing opportunity. Салдаты просто прям стаміліся. Гэта стомленасць. Гэта энергія іх. Вось што гэта значыць. То бок, тым больш актыўна яны на місіі паехалі дадому здраднік, так кажа. Ну, так, вось гэта чалавек. Я просто не чакаў, што яго забяруць у канцы. Таму што місія выглядала так, што мы атрымаем сабе 2 юніта унікальных, і вось усё. Карацей, так, я толькі зараз зразумеў, што гэта ніжняя, гэта стомленасць, і атрымліваецца, чым больш эфектыўны салдат падчас місіі, тым больш ён стамляецца, і, у прынцыпе, яму патрэбны проста адпачынак. Цікава, ці даюцца дэбафы нейкія, можа быць, трапнасць іх падае, што-небудзь такое. Ніякіх прадметаў не атрымаў за місію? Боже, я ж толькі ж забіваў. Агнемёт ад іх... тыя выбухнулі, вось чаму я не мог іх агнемёты забраць. Гэта самае. Уволік задаволены нашай працы. Адносіны паміж двума персонажамі выраслі. Having these two soldiers continue to work together has paid off. They know each other well enough at this point that we can have them train as a pair for additional tactical capabilities. Іх можна потым у атрады спецыялізаваныя арганізоўваць. Ну ладно, давайте гэта просто пагадзімся. Але яны абодва снайперы. Навошта мне 2 снайпера зараз? Асабліва. Цірткі гульні таксама, акрамя Last Train Home ёсць. Я не ведаю. Зараз пагляджу. Там трошки складана сказаць, так лёгка. Ну, типу, каму якая без дадатковых каманд. Якія самастойна патрэбна напісаць. Давай паглядзім, што галасавала. Просто я пабачыў ўсё, што яна закінула. Так, там на Divinity калісьці закидывала. Давай з апошняга штосьці. Knights of the Old Republic 2 ёсць. Апошнія закінутыя былі больш на месяц назад, 1,5 месяца назад у Ціртхі. Штосьці даўно. Вось. Ну, гэта ўжо на вылет, типу, Knights of the Old Republic перамог у нас пасля гэтага моманту, по-мойму. Калі ён у нас быў, калі перамога яго была? Зараз я на YouTube зайду, праверу. Я ж магу у сябе ў базе паглядзець. Ён перамог пасля галасавання. То бок, у яе, па ідэі, няма, я не ўпэўнены. Вітаю, Нейзер, вітаначкі. Гэта апошняя гульня ідэся проста знікнуць. Яны не зусім знікнуць, яны адправяцца на выпадковую гульню ў спісе. То бок тое, што Ціртхі паназакідывала, яно выпадковай гульне ўсё цалкам дастанецца. Зараз я пагляджу яшчэ раз. Ціртхі, што яшчэ ў нас было? Там Rogue Trader, пэўны час быў. Last Train Home, Thief. Thief ёсць. Ён на Thief тады адправіцца. Thief у нас не перамагаў. Это не апошняе. Не павінна быць. Ну так, я бачу Last Train Home, Knights of the Old Republic, вось гэта. Так, перанясуцца на Thief тады. Усей пачкай тады. Калі гэта апошняя, конечно. Калі Thief апошняя, я маю на ўвазе. Добра. Я зараз вернуся ў гульню, там яшчэ пацвердзіць стасункі паміж Еленай Драгуновай і Валентинай Де Люка. Пацвердзіць. Камандная праца. Не паглядзеў, што... Не, постер не трэба. Злавілі Мокса. Асасін гэтая. Падзея. І мы навукоўцу атрымалі. Эсмеральда Гузман. Гузман, не ведаю. І новы салдат, Елена Драгунова. Добра.
цудоўна. На гэтым я буду скончваць, трэба вас перадаваць далей. Вам я жадаю добрага дня. Мы зараз гэты тыдзень у нас даволі жорсткі, у нас кожны дзень штосьці перамагае, штосьці вылятаем. Вось, на наступным тыдні абавязкова ўжо зраблю аслаблю правілы на вылет, але гэта у нас будзе пакуль такая рэзня. Вось. На гэтым я жадаю вам добрага дня. Я гляджу, хто у нас ёсць, хто у нас там. Я бачу Evil Dive і больш нікога насамрэч не бачу. На Evil Dive я ведаю, што ў яго заблакаваны рэйды, ён хутчэй за ўсё не запрацуе, таму я вас на радыё голас адпраўлю хутчэй за ўсё. Давайте спробу да Evil Dive. Ляцім да яго. Пум-пум-пум-пум-пум. Вось. Так. Добра. Вам жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами заўтра. Заўтра у нас будзе, што ж у нас там перамагло? У нас флеер перамог. Гэта будзе Diablo, клон Diablo, які у вольным доступе, то бок бесплатная гульня. Калі вам цікава, flairrpg.com, там сайт. Я яшчэ сам не зацэньваў, я не чакаў, што яна пераможа, у яе было 6000 пунктаў. З такім перамагла. Адпраўляю вас, паспрабую зараз адправіць вас да Evil Dive. Калі не атрымаецца, то не атрымаецца. Калі атрымаецца, то цудоўна. Тыркаю кнопку. Так, рейд рыхтуецца. Усё, ляцім да Evil Dive. Добрага вам дня, да пабачэння.